Можаш паўтарыць яшчэ раз, мы з гэтага і пачнем, каб Куды ты сабраўся? Давайте пачнем. Я сёння паспрабую першы раз у жыцці дайвінг. Вось. У басейне дайвінг. Мір твайму праху, як кажуць. Не, павінна быць норм. А якая глыбіня? То бок там што дапушчальна для першага разу? Ну, там басейн, таму там не тое, каб супервялікая глыбіня. Ну, можа, там вельмі глыбокі, як для дайвераў такіх. Не, 3,6 і 3,8 глыбіня. Для мяне ўсё, што больш за 1,20 м, гэта ўжо глыбока. Не, ну там... Ты ў дзіцячым басейне купаешся? Ну, калі ён ёсць, то намагай. Калі дзяцей там няма. Карацей, Яўген, галоўнае не панікаваць, я так разумею, пад вадой. Не, галоўнае, ведаеш што? Ось зараз будзе цікава на беларускай, як гэта паведзіць. Сказаць. Так і паведзіць, ну давай. Так. Прадзьмувацца. Так, то бок трэба заціскаць нос і дзьмуць, каб ціск, як гэта? Ураўноўваўся, каб у цябе барабанныя перапонкі, клапаны станавіліся роўнымі. Гэта проста робіцца насамрэч, гэта не складана. Не, я ведаю, просто я хвалююся, што бо ў некаторых людзей не атрымоўваецца гэта рабіць. Я хвалююся, каб ўсё было добра. Калі ў мяне калісьці атрымалася, у цябе дакладна атрымаецца. Ну, добра. Не ведаю, чаму так, але окей. Таму што я чалавек, які проста баіцца вады, вельмі дрэнна плавае, якога 3 разы ў жыцці зацягвалі проста сілком пад воду пагружацца. І гэта кожны раз быў жах. Апошнім разам у мяне ўвогуле праз паніку. Пад вадой можна хвалявацца. Я заўсёды пад вадой панікаваў. Але там ёсць прыёмы. Ты кладзешся на дно, калі яно ёсць, і глядзіш на траўку. І ў цябе дыханне, оно ўраўнаважваецца. І чакаеш, пакуль цябе выратуюць? Не, і чакаеш, пакуль дыханне будзе нармальна. І так, як я ныряў з жонкай, то і у нас заўсёды быў адзін інструктор, гэта турыстычны дайвінг, там табе амаль што нічога не тлумачыць. І інструктор з дзяўчынай плавае, бо ты ж мужик, ты ж ўсё ведаеш, ну, у іх такая логіка. І таму я заўсёды проста ззаду ляжаў на травішцы і глядзеў на гэтую травішку. Апошнім разам у Турцыі, калі мы нырялі, гэта было даўно ўжо, гадоў 10 таму, але мы нырялі ў адкрытай вадзе, там не было дна, і ў мяне вельмі дрэнна атрымлівалася прадувацца, там бывае яшчэ з барадой вада зацікае. Калі ты прадуешся, вада крыху зацікае, там трэба на клапан спецыяльна нажаць, каб уся вада прадулася з маскі, ну, ўсё проста робіцца. Але справа ў тым, што дна не было, і я дышаў вельмі глыбако, дыхаў вельмі глыбако, таму што было, ну, вельмі хваляваўся. І ў выніку, калі мы падымаліся, мы паглубляліся, жонка на 10 метраў, я на 7 метраў далей не захацеў, і на 5 метрах карацей у мяне ахоба, і я разумею, што я не магу ўдыхнуць. Яшчэ 5 метраў прыкладна наверх. Мы ўжо наверх падымаемся, інструктор там недзе побач з жонкай. Я разумею, што я не магу ўдыхнуць, я інструктора па плечу б'ю, а калі ты турыст, табе тлумачаць толькі 3 сімвалы, тыпу «Всё добра», «Нешта не так», і калі ты на клапан паказваеш, што гэта значыць, што табе вада трапіла ў рот. І я яго па плечу б'ю, і я не ведаю, як яму сказаць, што мне нечым дыхаць. Я яму паказваю на клапан, і ён думае, што ў мяне, напэўна, вада попала. І ён мне на клапан нажимае пальцам, у мяне кіслароду ніякага не ідзе, паветра, ён разумее, што у мяне скончылася паветра, ён просто нас абаіх за шманты так бере, за шкіркі, і хуценька, літаральна за секунду падымае наверх. Я нават спужацца не паспеў. Потым ужо наверсе аказалось, што праз тое, што я вельмі хваляваўся, і праз тое, што турэцкія дайверы просто доўбні, яны даюць кіслародныя балоны, нават такія, у якіх ты паветра не столькі, сколькі трэба, бо звычайна хапае. У мяне скончылася паветра. Ты все выдыхаў? Я ўсё выдыхаў, так, оно скончылася. І я пасля гэтага сказаў: «Всё, даражэнькая, больше ні ў коле ў жыцці ў гэтую пачварную бездну апускацца не буду». Ось так. Ну, цікава. Ну, у мяне з чэлленджаў тут, што гэта ўсё будзе на нідерландскай мове. Вось. Так пад вадой же вы размаўляць не будзеце. Не, ну так, але інструктаж будзе на нідерландскай мове і так далей. Усе будуць нідерландцы навокал, што добра насамрэч. Возьми з сабой чат GPT, мы ўжо неяк размаўлялі пра розныя прылады, которые там дапамагаюць. Так, ну але я себе адчуваю ўпэўнена, думаю, ўсё будзе добра. Слухай, а ты з нагоды таго, што хочаш далей ужо там атрымліваць нейкую сертыфікацыю, ці гэта проста адзін раз паспрабаваць? Я хочу паспрабаваць і паглядзець, як будзе. То бок, калі мне спадабаецца, то я хочу пайсці ў сертыфікацыю, так. Клас. Эмілія, дарэчы, памятаеш, у вас там суседзі, напэўна, мы на Купалі пазнаёміліся, мужчына з жанчынай гадоў 50+, і яны дайвінгам займаюцца ў Польшчы.
А суседзі па чым? Суседзі у вас, ну, карацей, мы накупалі, пазнаёміліся з палякамі, якія былі вашымі сябрамі, яны сказалі, што нібыта там недзе з вамі побач жывуць. Можа гэта і не так, можа я памыліўся, але справа ў тым, што праз іх я даведаўся, што ў Польшчы вельмі папулярны дайвінг у людзей, якія вось ужо ў такім усталым дастатковым узросце. Яны ўсе набываюць сабе гэтыя формы, балоны і ныряюць недзе ў польскіх азёрах. Мне падаецца, што ў Польшчы у людзей у залатым узросце альбо блізка каля таго, у цэлым яны вельмі адкрытыя на розныя рэчы, которые мне ў 30 год падаюцца рызыкоўнымі, а яны так смела. Таму класна, захапляюся, натхняюся, але так не хачу. Люблю жыццё. А вы што? Што ў вас чуваць? Я нядаўна паглядзела першую серыю серыяла, у адным з эпізодаў которага я здымалася. Гэта было ва Вроцлаве. У Польшчы ў цэлым вельмі развіта з гэтым усё, здымаецца шмат розных серыялаў, у тым ліку ва Вроцлаве, таму што тут лакацыі такія спрыяльныя для гэтага. І летам здымалі серыял, называецца «Чорная смерць», пра эпідэмію воспы, которая была ва Вроцлаве ў 1963 годзе. І так і неяк праз знаёмага атрымалася, што я туды трапіла. У сэнсе не так, што праз знаёмага, проста праз знаёмага зрабіла ўсё па працэдуры як трэба. Гэта, канешне, нешта эпізадычнае, але ўсё роўна вельмі цікава. Таму, калі мы ўжо гэтым разам глядзелі першую серыю, канешне, я глядзела такімі вачыма, як я была там, глядзела, бачыла гэтую кухню, і таму вось там на актора ўжо па-іншаму глядзіш, гэта адзначаеш. Карацей, вельмі цікава, я, канешне, вельмі чакаю свае секундкі. Дзе паглядзець можна? Распавядай. Расказвай. Ой, там карацей, гэта польскае тэлебачанне, і гэта штосьці ТВП, але не памятаю, якія там лічбы. Слухай, ну такім хутка ў Голлівудзе будзе. Калі бы мне была галоўная роля, то я, канешне, я б вам падзялілася, дзе і як. А так, нічога цікавага для ўсіх, але мне, канешне, вельмі так было займальна. Але ты ведаеш, што ты там дакладна з'явішся. Так, таму што мне была эпізадычная роля, але была такая, была, я павінна там быць, мне падаецца. Вось, паглядзім. А за гэта заплацілі ці як? Так, за гэта заплацілі. Адзінае, я напэўна... Так, ну, распавядай, я потым спытаю. Я не ведаю, ці я магу казаць колькі, таму што я не пачытала... Я не буду, таму што я падпісала вось гэтую усе умовы, але я не прачытала іх. Класіка. Слухай, а як, ну, у цябе ёсць акторская адукацыя якая-небудзь? Як туды трапіць можна? Не, ведаеш, канешне, няма, але вельмі шмат людзей ходзіць на гэтыя кастынгі, ёсць нават каналы розныя, куды прадстаўнікі гэтых цэнтраў скідваюць, хто патрэбны, у якія лакацыі, якія там характарыстыкі, і ты скідваеш свае фотаздымкі, свае параметры, і там цябе запрашаюць ці не запрашаюць. Агулам у гэтыя эпізадычныя ролі, там, дзе, напрыклад, вось людзі проста ходзяць на фоне, іх вельмі шмат патрабуецца, і таму падчас здымкаў я бачыла вельмі шмат бабуляў, дзядуляў, то бок яны ўжо на пенсіі, ім няма чым займацца. Яны прыехалі, там не ведаю з якога горада, але даехалі да Вроцлава, яны так бавяць час, і вось у гэтых вельмі эпізадычных ролях, калі яны проста дзесьці на фоне ходзяць, яны часта ў такім удзельнічаюць, трошку зарабляюць, плюс паміж сабой ўжо знаёмыя, і гэта такі вельмі добры для іх варушняк. Вось, таму не той, каб мне не было чым заняцца, але проста класны быў серыял такі цікавы, гістарычны, на праўдзівай гісторыі заснаваны, таму... Карацей, ты падпісалася, зараз твой твар будуць выкарыстоўваць для ўжо штучнага інтэлекта, я так думаю, і будзеш ты ва ўсіх фільмах ўжо удзельнічаць. А вы не глядзелі, дарэчы, серыял «Заснаванне» Foundation ад Apple па Айзеку Азімову? Ніхто не глядзеў? Ладно. Раеш? Вельмі шыкоўны, так, там, ну, і ввогуле кніжка шыкоўная. Раю, канешне, раю. Гэта фантастыка, касмоопера, і не толькі касмоопера. Крутая. Я таксама ў Польшчы часткова здымаюсь. Запішу той ліст у спіс серыялу, который я павінна паглядзець пасля вашых парадаў, і яшчэ да іх не дайшла.
Окей. Ты нам зрабі падарунак на калісьці, паглядзі «Пантэон». Нам вельмі цікава з Лёшай. Мы не можам абмяркоўваць, бо ты не глядзела. Слухайте, я Артём вам не тады спойлеры. Яўген, каб табе таксама не сядзелася, я дакіну, што яшчэ трэба не паглядзець или пачытаць. Напэўна, ўжо ведаеце. Я думаю, што ведаю. Так, Так. Ну давай, Пентаквантар. Лёш, тады давай. Што за пентаквантар? Што за такая назва ўвогуле? Хто прыдумаў гэта? ChatGPT? Пентаквантар гэта кніжка, якую не пісалі з штучным інтэлектам. Артём Шуканаў гэта беларускі інжынер. Ён праграміст ужо больш за 20 гадоў. Дарэчы, у ЕПАМе разам працавалі, як аказалася. І ён жыве зараз у Варшаве, уже давно пераехаў. І, дарэчы, яго жонка робіць вельмі выдатныя сыркі. Будзеце ў Варшаве, паспрабуйце. Кстати, яны прадаюць іх. Карацей, хлопец напісаў за 10 гадоў кніжку, нават 2, можна сказаць, але гэта адна кніжка, пра штучны інтэлект. І яна вельмі выдатная. Гэта прадстаўнік жанру так званага кіберпанку, ну, дакладней посткіберпанку. Для тых, хто не ведае, гэта будучыня, у якой ёсць штучныя інтэлекты, развітыя тэхналогіі, і гэта будучыня такая не утапічная, а хутчэй антыутапічная, калі людзі выкарыстаюцца аўдыёнаркотыкамі, у людзей шмат усялякіх прагн і ўсяго астатняга. Вось такая будучыня. Бягучы па лезвію, па лязу, так, это адна з самых папулярных такіх масавых твораў з гэтага жанру. Што цікава, у беларускай літаратуры ўвогуле мала фантастыкі. Ну, я думаю, шмат хто ведае. І нават у сучаснай літаратуры там літаральна некалькі аўтараў па-беларуску пішуць фантастыку. І гэта, можна сказаць, адзін з прадстаўнікоў беларускага кіберпанку. Ён выпусціў гэтую кніжку некалькі тыдняў таму, я яе набыў, шчыра кажучы, не разлічваючы, што там нешта будзе прям крутое, таму што я шмат гэтай фантастыкі такога жанру чытаў, але, бляха, я прачытаў гэтую кніжку за хлёбам, і я першыню ў жыцці адчуў такую самоту праз тое, што гэтую кніжку не змогуць прачытаць тых, хто беларускую мову не ведае. Вельмі крутая. Там і штучны інтэлект, там і ідэі, якіх ніколі я не бачыў у іншых кніжках, там сучаснасць, там Менск ёсць, хоць не гледзячы на тое, што гэта будучыня праз 50 год прыкладна ад нас, але там ёсць бойкі прям у сталіцы, у сэнсе у торговы цэнтр наш сталіца, такі ўжо заброшаны, і там прям бойка з роботамі, са штучным інтэлектам, з нейкімі монахамі. Ну просто Артём такую кнігу напісаў. І яна вельмі крутая. Яна вельмі крутая. Раю ўсім любителям фантастыкі прачытаць. Ну, а назва Пентаквантар, напэўна, я не буду тлумачыць, чаму ён так называецца, бо гэта літаральна асноўны спойлер. Ну, не спойлер, гэта асноўная ідэя кнігі. Ну да, тады не будзем, бо я все яшчэ думаю яе пачытаць. Вельмі разлічваю на працяг. Тут гэта будзе не спойлер, хутчэй, а падрыхтоўка для чытачоў. Рыхтуйцеся да таго, што там 2 кнігі. Па факце гэта адна кніга разбітая на 2, і там нема цвёрдай кропкі ў канцы. Кніга разлічана на працяг, і Артём, наколькі я ведаю, ён у нас, дарэчы, у Мастадоне часцяком бывае, і ён там казаў, што калі ў яго хопіць яшчэ жыцця і жадання, ён напіша працяг, а працяг там павінен быць. Ну, просто, я спадзяюся, гэтую кніжку перакладуць на ўсе вядомыя мовы. Вельмі круто. Ось. Ну, круто, так. Тады зычым яму, каб хапіла і жаданне, і натхненне. Так, я б таксама пра пераклады, бо вельмі мала кніжак беларускіх перакладзена, што там Бахарэвіч, так, перакладзены на нейкія мовы. Ну, менавіта беларускамоўных арыгінальна, так, мала. Так, ну, не Ева Вежнавец, так, Святланы Курс, нешта перакладзенае, каго яшчэ перакладзенае. Мне падаецца, у нас нават больш беларускіх літаратараў, якія пісалі на расійскай, а потым на беларускую пераклалі. Так, я думаю, што так. Можа, на ангельскую перакласці б гэта, калі ты кажаш, што прям вау, свежыя. Можа быць, трошку больш, ці мы ўсіх не ведаем. Напэўна, дакладна будзе напэўна, так, і Марціновіч. Ну, але гэта вельмі адрозніваецца ад масавай літаратуры. Гэтая кніга, гэта задротская фэнтэзі. Ну, задротская фантастыка, не фэнтэзі, прабачце, фантастыка задротская, таму што там бачна, што яе піша інжынер, ты чытаеш такі, бляха, хлопец, да ты вось літаральна 2 гадзіны таму бэкэнды пісаў свае, зараз ты сеў кніжку пісаць. І гэта камусьці гэта прагучыць як што за абздура, а я просто сяжу і цяку з гэтага. Ну, я гэта чытаю такі, так, дзякуй табе, дзядзька. Але ж сапраўды, я памятаю, калі ты пачынаў чытаць, і
Напэўна, некаторая скептычнасць тады была, і тое, што цябе цяпер такі водгук... Яна прапала, яна знікла цалкам недзе вось на другой частцы кнігі, я такі, да, дупы ўсе мае гэтыя прэтэнзіі, яны ўсе нішто ў параўнанні з тым, што адбываецца ў гэтай кнізе зараз. Здорово, здорово. Круто. Лёш, апошняя навіна ад цябе. Што такое блішчыць на зубах? Цікавая, прыгожая. Дыяманты. Вось гэта я разумею, пан у Польшчы сядзіць. Гэта калі відэа, то бачна, альбо трошку заўважна. Можа, для слухачоў трэба патлумачыць. Слухайце, я чую кожную хібу ў сваім маўленні зараз. Мне іх і так шмат было, але зараз я прям чую, і мне падаецца, што і слухачы пачуюць. Ну, карацей, мне ўсталявалі брэкеты. Вось. Гэта мае навіны за апошнія 2 тыдні. То калі ты адчуваеш хібы... Не ўсё так кепска. Так, то сёння учы ўжо не будзе праблем, правильно? Ужо было да запісу. Але гэта было да запісу, таму... На запісу ніякіх учы, все. Я быў толькі рад, калі б існавалі брэкеты, якія адразу выпраўляюць беларускае маўленне, беларускую мову заадно, і ўсе правілы. Гэта павінна быць, дарэчы, кіберпанкавыя брэкеты, якія адразу тебе да мозгу падлучаюцца, іх там працэсары, якія табе... ўсё там робяць. Але не, звычайныя. Адзінае, што магу сказаць, калі хтосьці будзе ставіць сабе брэкеты, кажу, што вось як яны выглядаюць незручна, настолькі ж яны незручныя ў жыцці. Не балючыя, хутка боль там некая заходзіць, але гэта вельмі незручна. Я адчуваю, як у мяне, ну зараз будзе вельмі дрэннае, напэўна, параўнанне, але мне яно чымсьці смешным падаецца, у мяне акрэсціна ў роце. Я адчуваю гэты дрот, за якім мае зубы сядзяць, ведаеце. Я кожным з міліметрам сваіх губ адчуваю гэты дрот. Ось. І карацей. Таму, ребяты, бярыце элайнеры і не дурыце галаву. Дзеля вас прыдумалі сучасную тэхналогію, а вы ўсё будзеце вось гэтымі метал. Ну, гэта ж залежыць ад таго. Так, хутчэй за ўсё. Я жартую, так. У мяне проста быў лёгкі выпадак. Ну, па шансе. Але трэба сказаць, што па гучанні гэта не так заўважна, то бо калі ты казаў брэкет, я думала, што будзе значна горш, але мне падаецца нават не чуваць асабліва. Толькі, ну, напэўна, цяпер ужо сказаў, можна прыслухоўвацца. Ну, пабачым, дзякуй, калі так. Эмілія, адкрый нам, калі ласка, тайну. Нас вельмі даўно не было, правда? Я спадзяюся, вы па нас сумавалі, мы па вас, напэўна, сумавалі. Гэта я звяртаюся да слухачоў, канешне. Вось, і гледачоў, і глядачак, і ўсіх. І вас я даўно не бачыў, уже 3 тыдні таксама. Вось, таму мы вяртаемся, фармат усё той жа. Вось. І Эмілія зараз... А таямніцу, я думала пра вершы, так? Таямніцу вершаў? Так, тая самая таямніца. Ты хочаш яшчэ нейкую таямніцу раскрыць? Не, так я вось і падумала, можа, у нас яшчэ нейкая таямніца, которую трэба... Галоўна, не Пандору, калі ласка. Усё астатняе можна. Так, што датычыцца вершаў, мінулы раз было дастаткова проста, як і пазамінулы. Першы верш сапраўды напісаны чалавекам. Памятаеце, першы верш называўся «Радзіма». Гэта верш Анатоля Сеса. 26 кастрычніка яго быў дзень народзінаў, і менавіта таму быў абраны гэты верш. 2 радочкі нагадаю: я зямля, на якой не растуць дрэвы, я дрэва, на якой не садзяцца птахі, і гэтак далей. Памятаеце, так? Анатоль, выбач мяне, калі ласка, я тебе палічыў шыі ў мінулым выпуску. Але толькі ты хіба, мне падаецца, усе астатнія акурат мелі рацыю, здагадаліся ці адчулі. Ну, а другі верш напісаны штучным інтэлектам, нават не буду цытаваць, бо ён не найлепшае, што згенераваў штучны інтэлект за гэты час. Таму дзякую ўсім, хто напісаў. Так, дзякуй всім, хто пісалі нам каментары. Нават мне напісалі, што я хвора выглядаю. Я спадзяюся, сёння выглядаю лепш. Конечно, перад дайвінгам ты павінна агурчык быць. Слухайце, а як можна хвора выглядаць? Вось патлумачце, калі ласка, каментатары. Што гэта такое? Як это? Што гэта?
Гэта нейкая Але- дыскрымінацыя. Не, нормально. Я Пахвалу могу на уявіць, што я предметам. часам так выглядаю, асабліва ў офісе о 6 гадзіне ўвечары, таму З такімі каментарамі да Трампа недалёка. Чулі там, што Трамп зараз будзе па хваробам візы выдаваць. Калі ты хворы, табе візу не дадуць. Ну, дайдзіце, нам Трамп тут не патрэбны. Такого не чула, сур'ёзна? Ну, учора была навіна такая. хворы. Ладно. Ну що, Так. Євген, тобі візу не дадуть, ти хвора виглядаєш. Прабачце, калі ласка. Застануся гніць у Еўропе. Буйныя гульцы. У нас наадбывалася колькі сторонак сцэнара? 21. А ну там Давай. малюнкаў шмат, нормально. Там малюнкаў шмат, кажа Лёша. Таму пагналі. Эмілія, Так, пачынай, калі ласка. OpenAI обновила ChatGPT до ChatGPT 5.1, і цяпер ён, чат, нібыта больш персанальны і чалавечны. Хаця папярэднія выпускі мы акурат таксама пра гэта размаўлялі, і на гэта было шмат скаргаў, што чалавечнасці не хапае, цяпер нібыта выправілі. І гэта першае вялікае абнаўленне пасля няўдалага запуску чата GPT-5 вясной 25 года. Цяпер акцэнт на надзейнасць і персаналізацыю. Мадэлі існуюць у дзвюх версіях: Instant, хутчэйшая для звычайных дыялогаў, і Thinking, больш павольная, але мацнейшая ў разважаннях, кодзе, матэматыцы і складаных задачах. Мадэлі лепш прытрымліваецца інструкцыі, напрыклад, калі роўна 6 слоў, значыць 6, лепш распазнае эмацыйны кантэкст і адказвае больш эмпатычна. Вельмі міла, і гэтага вельмі бракавала. А што яшчэ? Адначасова OpenAI пашырыла налады персаналізацыі чату GPT. Можна выбраць адзін з 8 стыляў камунікацыі, ад нейтральнага да саркастычнага. Вы б які выбралі? Вы тыя 8 хіба бачылі? Так. Шчыра кажучы, Які б з іх? я б ніякі не выбраў. У мяне ўжо ёсць гады паўтары як інструкцыя, як павінен адказваць мне чат. І я нават не ведаю, навошта мне абіраць нешта. Мне ўжо ўсё апісана даўным-даўно. У мне ў чату А ёсць як ён імя, павінен пол. адказваць? Ну, гэта прыватная інфармацыя. Почекай, а што тут можа быць таямніцай? Не, просто Лёша ў секстинг пайшоў яшчэ да таго, як яны гэта прынеслі, я так разумею. Не, тое, што у Лёшы чат GPT жанчына, я памятаю. Я не пра тое хутчэй. Я хутчэй пра тое, што ў мяне там шмат персанальнай інфармацыі, каб чат, якую я чату давяряю, але на публіку я не вельмі хочу там казаць. Напрыклад, мой адрес пражывання, там мае нейкі персанальныя дадзеныя, якія ён выкарыстоўвае падчас адказаў, пошукаў, там замаўленняў нейкіх і ўсяго астатняга. Ну і там, конечно, Але стыль ёсць камунікацыі. там прапісана. Ну, напрыклад, у мяне чат GPT жанчына, клічуць яе пэўным чынам, яна адказвае з тэхналагічнымі падрабязнасцямі, гэта ўсё пра стыль. Вось, таму я не ведаю, ці трэба гэтыя стылі мне абіраць, ці не трэба, я не адчуваў неабходнасці. А ты, Евген? Не, у меня таксама есть промпт, я юзаю промпт Дениса Ширяева, просто такі самы, як і яго. І мне, калі шчыра, чым больш нейтральна, тым лепш. Бок я не хачу нейкі саркастычны чат GPT, я не хачу нейкі романтычны чат GPT, не, я ў гэта не хачу ісці. У будучыні асістэнт сам будзе прапановваць змяніць тон. Цікава. Ну, Як? я толькі скажу, што Альтман нас тут падмануў, я пакрыўдзіўся на яго. Ён абяцаў 18+. Уже даўно? Ну, Не, так у снежні абяцаў, пачакай, у снежні. яшчэ яшчэ рана. Всё, бо я думаў, што ў гэтай абноўцы будзе, яго няма, думаю. Не, табе ж прынясе, хто там, святы Мікалай прынясе табе секстинг пад ёлку. Эмілія, А ты, карацей, ўжо... Так. Я ўжо падрыхтаваўся, у меня ўжо ўсё туалетная папера побач. Карацей, абнаўленне выйшла, і ты ўжо шукаў, спрабаваў. Ну, я думаў, што гэта ў адной абноўцы будзе, але вось Евген кажа, што ў снежні. Ну, пачакай. Аддзельна. Так ладно, ў снежні. Эмілія, а ты абрала які-небудзь сабе рэжым цікавы? Не, але, дарэчы, варта сказаць, я купила платную подписку. О, Вось. Так, чакайце. Але, напэўна, я не до конца ведаю, дзякуй, як выкарыстоўваць усе магчымасці платнай подпіскі, таму што агулам для мяне нічога не змянілася. Так. То бок, апроч, канешне, магчымасці больш даўжэй камунікаваць, закідваць там фотаздымкі ці нейкія дакументы. Што яшчэ? можна я дам параду? Вельмі такую Давай. разумную. Спытаю чата GPT. Ну реально, спытай, што ён можа, што ён дае у платнай падпісцы. Я ведаю, што больш дае thinking запытаў,
Ну і агулам я карыстаюся там чатам GPT ў асноўным толькі ў thinking модзе. Вось, ну як бы гэта вось дзеля Ну, то бок у чаго. яго так, у яго большыя ліміты, ён можа даўжэй думаць. Так. І ўсё, напэўна. То бок ён хутчэй працуе і больш працуе. Прычым у яго там яшчэ даступны некаторыя інструменты, якія недаступны на звычайнай падпісцы, напрыклад, кодекс, гэта для праграмавання, але табе, напэўна, яно не патрэбна. Табе стаў даступна Sora. Ты ў Sora можаш больш відэа генераваць. Гэта відэагенерацыя сервіс, там спасылачка злева ёсць. І табе яшчэ даступныя праекты, калі я правільна памятаю, праекты на бясплатнай падпісцы не было праектаў. То бок ты можаш ствараць прадналаджаныя чаты, у якіх будзе ўжо нейкая інструкцыя, потым у межах это праект так званы, у межах праекта ствараць чаты, якія ўжо будуць перадналаджаныя. І напэўна ўсё. Ну ўсё, адпісваюсь. Сэм Альтман не прадаў, канешне, Эміліі падпіску за $20. Бляха. Добра. Карацей, так, спытаю чат GPT, можа, ён, напэўна, ведае больш, што там ён яшчэ дае за $20, але так. Я яшчэ чуў, гэтага нету сцэнарыя, можа, ёсць далей, я, магчыма, праглядзеў, але ж яны запусцілі яшчэ падпіску за $5. Ёсць у нас? Яны даўно яе запусцілі. Але мы пра яе не расказвалі, так? Што тут цікава, што яны дадалі падпіску за $5, якая дае трошкі вышэйшыя ліміты. Вось. Там нема Соры, там нема кодекса, але ён не патрэбен амаль нікому. Так, там ёсць больш thinking запытаў, вось, і цікава, я чытаў у нейкім канале, на жаль, не вспомню зараз, але ідэя такая, што яны, падаецца, інвестарам сказалі, што мы хочам дасягнуць мільярда карыстальнікаў кожны дзень. Вось. І на дадзены момант яны не могуць гэтага дасягнуць, але што яны зрабілі? Яны ўвялі падпіску, падаецца, гэта называецца ChatGPT Go, калі я не памыляюсь. За $4. За $4. І яны у Індыі далі яе бясплатна, падаецца, для рэзідэнтаў Індыі. О, цікава. І, тыпу, гэты сэнс, ну як можна набраць там сотні мільёнаў карыстальнікаў вельмі хутка, так? Бо Індыя на дадзены момант самая вялікая краіна свет. Это, канешне, як гэта тэорыя спіскова, я не ведаю, як гэта па-беларуску, я зноў забыўся. Вось, але гэта, вось... А з якой мэтай такая прамагонка за менавіта колькасцю? Не, ну, больш карыстальнікаў, больш денег, грошай ад інвестараў. Так, калі ты інвестарам наабяцала, так, то табе трэба вяртаць. Яны ж усе на лічбы глядзяць на першую чаргу. Так. Ну, карацей, ведаеце пра тое, што ўжо ёсць такая падпіска, таксама звярніце ўвагу. Дарэчы, у Польшчы яна таксама даступная ўжо. Эмілія, ты за 20-ку набыла ці за 4? За 20-ку. За 20-ку. Ну, там падумай. Ну, калі што, смела можаш адпісвацца, у цябе гэтая падпіска будзе захоўвацца да тых пор, пакуль там новы цыкл аплаты не пойдзе. Ну, і паглядзіш. Але я зараз зразумеў, што, напэўна, калі ты чатам GPT не шмат карыстаешся, то табе не патрэбна ніякая падпіска. Просто раней там былі функцыі заблакаваны без падпіскі, а зараз нейкія функцыі не заблакаваны, толькі ліміты. Так, мне акурат была праблема ў тым, што... Так, наадварот, трэба, каб Эмілія больш карысталася чатам GPT. Мы ж тут для гэтага і сабраліся. У снежні паглядзім. Мэта гэтага падкаста, каб Эмілія пачала кодзіць з AI. Все, як толькі гэта адшылі, прабачце. І паглядзела серыял, который ты мне параіў. Так, я нават не ведаю, чаго больш я хачу. То бок у нас зараз ёсць две мэты, пасля якіх мы закрываем наш падкаст. Эмілія пачынае кодзіць. Усе праглядзелі Пантэон, і я прачытаў каласы па сярпом тваім. Каласы па сярпом тваім ужо все, гэта фінал, ты вось... Ну, я вам так скажу, будзем мы да могілак гэты падкаст з вами весці. Не, мы верым у цябе. Але ведаеце, калі ўжо казаць пра мэты і сэнсы і гэтак далей, я хочу сказаць, і вам ужо, ребята, асабіста казала, што ў нас ёсць слухачы з добрым вялікім сэрцам, і разам з імі, дзякуючы знаёмству праз гэты падкаст, атрымліваецца рабіць розныя добрыя справы. Я, напэўна, не магу казаць падрабязнасці, але я прямо вельмі цешуся і ўжо тады пісала, што нават дзеля гэтага, калі падкаст існуе і штосьці добра адбываецца, гэта вельмі класна і можна тушачку паставіць, што ўсё так, як трэба. Все так. Згодна. Добра. Лёш, што там у нас? Абнавілі яшчэ нешта?
Ну там для OpenAI праграмістаў у апішцы яшчэ з'явіліся гэтыя мадэлі новыя і таксама кодекс абнавілі. Гэта версія мадэлей для праграмавання. Таму калі не спрабавалі, У нас Ужо уже ў можна. чаціку пісалі на працы, так што нават адчуваюць курсоры нейкую ёсць, розніцу. Вось, у Віндсерфе, нас, падаецца, карыстаюцца людзі. І Там цікавы момант. Запуск 5-й версіі ён не тое, каб быў правальны. Просто людзі пачалі скардзіцца, што не было вось гэтых эмацыянальнага откліку, але з пункту гледжання праграмавання і айцішкі 5-я мадэль нашмат лепей 4-й была. І калі зараз нам аднавілі 5-ю на 5.1, у мне прям это літаральна учора было, не паспеваеш праграмаваць, але ў мяне нават рукі чэшуцца, бо літаральна 5-й GPT это была найлепшая мадэль цягам апошніх месяцаў у праграмаванні. Я нават не уяўляю, што там яшчэ можна было лепш зрабіць. Таму калі вы праграмуеце, Лёш, але казалі таксама пра галюцынацыі. Ці я дакладна чытала ў водгуках разам з тым, што абвінавачванні пра там менш чалавечнасці і так далей, пра галюцынацыі. Ведаеш, у праграмаванні неяк гэта галюцынацыі асабліва няма, таму я не адчуваў. А ў звычайных дыялогах, у мяне там такія дыялогі, што там без галюцынацыі цалкам немагчыма. Пабачым. Добра. Карацей, карыстайцеся новай мадэллю. Хто праграмуе, таксама праграмуйце, дзяліцеся, што да як. Ці адчуваеце вы больш персаналізацыі, што вы думаеце аб большай персаналізацыі, так? Бо мы неяк у гэтым падкасці ідзем так цікава, так што было шмат персаналізацыі, шмат там самагубстваў, шмат праблем, менш персаналізацыі, скаргі, больш персаналізацыі, так, такімі хвалямі ідзем. Усё не так, усё не так. Усё не падабаецца. Добра. Наступная навіна. У нас тут OpenAI забіў яшчэ прыкладна 100 стартапаў. І значыцца, што яны ці амаль забіў добра. OpenAI рыхтуе групавыя чаты ў ChatGPT з пашыраным кіраваннем дыялогу. Значыцца, я вам скажу, што ў нас нават людзі на працы абмяркоўвалі такія ідэі. Вось як было б класна, калі б ChatGPT мог бы быць адным з суразмоўцаў у чаце. Вось, калі ласка, як кажуць, я не зусім разумею, навошта гэта трэба. Быў на пачатку ўсяго гэтага шая быў цэлы сервіс, пра які ўжо ўсе забыліся, але ён быў адзін з першых камерцыйных ён называўся po.com. Яго мэта якраз таки была рабіць сумесныя чаты ў тым ліку з ботамі. І нешта не ўзлецела, і ніхто гэтым не карыстаецца. Навошта гэта ў чаце GPT? У чаце GPT будуць карыстацца. Глядзіце, у вас ёсць чат у Тэлеграме, напрыклад. Вось у вас ёсць нейкія выпадкі, калі вам не хапала ў гэтым чаце з іншымі людзьмі бота, з якім можна было б размаўляць, ці запытаецца штосьці. У мяне не было. Я думаю, што было б з цікаўнасці можна было, ведаеш, калі ёсць нейкі сяброўскі чат, які называецца максімальна дзіўна, смешна, і вы там проста разганяецеся з сябрамі, можа быць, толькі з гэтай мэты, каб там быў яшчэ хтосьці не чалавек, і каб, напрыклад, ён закідваў жарты, ці быў які-небудзь такі саркастычны, ці тролю, напрыклад, усіх. Наколькі б хапіла, наколькі гэта было б цікава, іншае пытанне, але... Я б бачыў гэта ў чатах нейкіх, можа, не столькі сяброўскіх, але, напрыклад, у чатах кніжных клубаў, якіх у мяне некалькі. Так, і можна было б, неяк там пытаць нешта, ці... не ведаю, было б даволі зручна, калі б можна было проста тэгнуць кагосьці ў чаце і штосьці спытаць. Дарэчы, гэта цікава. Пытанне пра прыватнасць, так, заўсёды таксама тут ёсць, але таму, што гэта будзе часткай платформы OpenAI, то, напэўна, там і з прыватнасцю будзе. Калі мы ему давяряем асабістая сваю камунікацыю, то чатавая камунікацыя, мне падаецца, гэта менш прыватная штука. То бок, гэта бот для забавак і бот Вікіпедыя хадзячая такая. Альбо яшчэ можа быць бот, які такі кантралёр, напрыклад, ёсць які-небудзь чэлендж таксама сяброўскі, ці вось сабралася кампанія, і нам умоўна там трэба пэўную колькасць разоў там трэніравацца, я не ведаю, штосьці рабіць, вось каб матываваць адно аднога. Геймастер які-небудзь. Так, і вось, напрыклад, каб ўсё не затухла, каб хтосьці трымаў у тонусе і там прасіў апдейты, ці там неяк падштурхоўваў, матываваў, можна было б такое прыдумаць. Так, і чамусьці мы не ўзгадалі тут пра працу, так, бо мы неяк зацыкліліся на Тэлеграме, але ж можна пайсці са сваёй цімой, і хутчэй за ўсё гэта будзе ў падпісцы, якая ў мяне, напрыклад, на працы, так?
для каманды і Ты пайсці маеш на там ўвазе бізнес, так? Падпіску. бізнес, так, канешне, Ну, сесці, вось, ну, бо калі б я... навіна была толькі пра бізнес, я б тады і пытанню не задаваў, бо там шмат кейсаў ёсць, так? Ну, Праграмаваць окей, так. разам, дызайны парабіць Так, разам. так, Там. так, так. А, Просто я перыядычна прям скидываю дыялогі, просто спасылкі на дыялогі, камусьці я паразмаўляў з чатам GPT, аддаю гэта, і там далей людзі штосьці з гэтым робяць. Таму так. Ну, карацей, для мяне гучыць супер цікава, я чакаю шчыра і хачу, каб яно ўжо хутчэй з'явілася, і я б, напэўна, гэта патэставаў. Слухайце, а вы не думаеце, што такім чынам OpenAI крышачку пачынае канкураваць з Тэлеграмам, з WhatsAppам, і можа туды проста людзей перацягне, гэта будзе суперап у якійсьці будучыню якойсьці, дзе мы будзем камунікаваць і працу сваю весці, там, і дозапісвацца на фрызуры і ўсё астатняе. Не, ну я хочу сказаць, што по майму меркаванню OpenAI хоча стаць гуглом, умоўна. Так, то бок, мець шмат сервісаў розных і ўсе недзе там у сябе, так? То бок, так, толькі паўсюль будзе яшчэ і шыі. Вось, наколькі я б пайшоў у чат GPT перапісвацца з маці, ну, напэўна, мне падаецца, інтэрфейс трошкі перагружаны, так? Ну, каб проста спытаць, як справы, ну, то бок у сэнсе так, што месенджеры, якія там Telegram, WhatsApp ці што заўгодна, яны нібыта больш для гэтага зроблены. Але паглядзім, куды будзе гэта будучыня ісці, сапраўды. Ну так, так. Складана сказаць. Добра, паехалі далей. Далей складанае слова, якое я не магу прачытаць, таму Лёша, напэўна, нам патлумачыць. Гэта дзіўна, што ніхто яго не змог прачытаць, і я таксама. І шмат хто пісаў, што нейкае дзіўнае слово, можа, заклён, які, ці нават праклён з Гаррі Поттера, адвак, ці нават А2. Гэта ангельскае слово, якое літаральна азначае жывёліну, гэта земляны парсюк, так у Вікіпедыі прынамсі напісана, ці, як навукова яго называюць, трубка-зуб афрыканскі. Пахожы на мураўеда, падобны на мураўеда, калі бачылі мураўеда. Чаму пра гэтае слово загаварылі? Таму што OpenAI зрабілі прадукт, які так і назвалі. OpenAI R2, і гэты прадукт, ён нішавы, але цікава нам з вами зразумець, куды ўсё ідзе. Гэта можна лічыць, што антывірус для праграмістаў. Неяк так. Карацей, гэта праграма, якая ўбудоўваецца ў працэсы пабудовы праграмнага коду, працэсы праграмавання ў праграмістаў. І гэтая праграма пераправярае нават за праграмістамі іхны код і глядзіць, ці няма там ніякіх дзірак, ці няма там ніякіх месцаў незразумелых, праз якія гэты код потым можна ўзламаць. Такіх... Супер класна, я прям адразу, бо... Так, працягвай. Ну, тут дзіўнасць у тым, што такія прылады ўжо даўно існавалі, такія штучна-інтэлектуальныя інструменты існавалі, але, як мы ведаем, OpenAI што робіць звычайна? Он глядзіць, што з'яўляецца на рынку, а ўсё, што з'яўляецца на рынку, пад капотам працуе на мадэлях ці OpenAI, ці Антропіка. І краіны бачаць нешта карыснае для сябе, ці тое, што можа потым грошыкаў прынесці. Яны гэта робяць самастойна, такім чынам забіваюць шмат стартапаў. Вось гэта менавіта ты крок наступны. Яны ставяць вялікія стаўкі на тое, што іх мадэлі змогуць добра пераправяряць код. І пакуль што А2, ён даступны толькі ў бета-тэставанні, трэба запісацца ў яго, трэба быць актыўным карыстальнікам GitHub Copilot, гэта праграма асобная ад Microsoft, праз якую можна праграмаваць, і там менавіта зараз абкатваецца гэты інструмент. Што цікава, гэты інструмент у іх паказаў вельмі не дурны такі адсотак знаходжання гэтых багаў. Там 92%. Ну, карацей, людзі, якія стварылі гэтую праграму, яны стварылі яшчэ шмат тэстаў, каб яе праганяць. І гэтая праграма сходу 92% ўсіх багаў, якія там былі ў гэтых тэстах закладзеныя, знайшла, што вельмі добра. Ну, можна лічыць, што гэта ўжо вось продакшн, ready рэч, якую можна і патрэбна ўжо выкарыстоўваць у прадакшнах, і ўсе зараз нават чакаюць, калі OpenAI скажа, колькі гэта будзе каштаваць, і будуць убудоўвацца. Таму у нас з'яўляюцца такія антывірусы штучна-інтэлектуальныя. Мяне вельмі здзіўляе, што это не у кодексе, а ў Copilot. Так, гэта зразумела, чаму, дарэчы. Ну, бо Microsoft фінансаваў калісьці, не? Я думаю, не думаеш, не так? Ну, праз гэта таксама так, у Microsoft з OpenAI уже вельмі моцныя сувязі. І, дарэчы, у нас навіны сёння няма, але трэба адзначыць, што Microsoft дамовіўся з OpenAI, што да 32-го года ў іх будзе эксклюзіўная дамоўленасць на карыстанне тэхналогіямі. І Microsoft зараз валодае 27% акцый OpenAI, што менш, чым раней, але гэта прыкладна больш за 100 мільярдаў грошай. То бок яны вельмі
моцныя партнеры. І, канешне, з гэтага пункту гледжання Аварк выкарыстоўвацца будзе ў Microsoft, але GitHub Copilot на сённяшні момант самы папулярны інструмент для праграмавання, нават папулярнейшы за курсор да сіх. І з гэтага пункту гледжання, канешне, лагічна тэставаць на тым, дзе ёсць шмат прыкладаў, шмат карыстальнікаў на тым прадукту. І таму гэта GitHub Copilot, як мне падаецца. Ну так. І яшчэ маленькі каментар для маіх паважаных моўных задротаў, бо я тут доўга глядзеў сцэнар і разглядзеў у слове aardvark, які Лёша сказаў, два нідерландскія, ці, не ведаю, можа быць, нямецкія слова, але, напэўна, таксама нідерландскія, бо aard па-нідерландску гэта зямля, а fark гэта парасюк. І насамрэч цяпер назва мне прям стала земляны парасюк вельмі зразумелай, бо я спачатку проста не пабачыў гэтае спалучэнне словаў. Таму так. Ну, але цікава, транслейтер выдае, што гэта Dutch слова, Dutch, гэта я заўсёды путаю. Нідерландская, вось. Нідерландская, так. Але ў ангельскай Вікіпедыі яно так напісана. І яшчэ для мовазнаўцаў, вось можа хтосьці скажа, можа Эмілія падкажа. У гэтай статці распавядаецца пра выпраўленне уразлівасці ў кодзе. Уразлівасці гэта, ну, як мне падалося, гэта калька з расейскай уязвімасці. Ну, неяк гучыць дзіўна. Давайте мы нашим моўным камітэтам вырашым, ці можна так казаць. Выпраўляць уразлівасці ў кодзе. Там, па-першае, не статці, а артыкулы. Па-першае, перад тым, як выпраўляць, па-першае, каласачка. А пра ўразлівасць цікава. А як бы ты замяніў? А я не ведаю. Ну, багі, але багі гэта іншая зусім нават. Ну так, это за того же іншая імперія, так? Вузкія месцы, якія могуць утрымліваць, я не ведаю, дзіркі. Просто я першы раз чую. Напэўна, лепш пакінуць тады. Напэўна, пакінуць. Все, уразы, пакідаем. Моўны камітэт вырашыў. Напишите, калі ласка, ў каментарах. У нас ёсць... Так, у нас ёсць сапраўды вельмі разумныя людзі, так. Я не ведаю, ці ловіце вы такія моманты, напэўна, небо больш карыстаецеся там мовай, але ў мне ўсё яшчэ такое ёсць, калі я тэхнічныя тэрміны ўпершыню чую па-беларуску, то мне часам бывае, што тэрмін, які я ніколі не чуў па-беларуску, ён гучыць неяк зусім дзіўна. Вось уразлівасці. Я прям шмат разоў чуў пра ўразлівасці, таму... Так? Ну ўсё, тады я недасведчаны алень. Буду цяпер дасведчаным. Не, але не факт. Не, ну, разумееце? Насамрэч, што... Так. Мы просто ставімся да аленя не будзе да чагосьці дрэнна. Алень — гэта цудоўна. Алень — гэта прыгожа, гэта моцна. А ты думаеш, я пра што? Я, канешне ж, пра гэта і казаў. Недасведчаны гэта дрэнна, а алень — гэта цудоўна, вось. Не, нічога няма дрэннага ў недасведчанасці, гэта, ведаеш. Калі ты недасведчаны, то ты можаш стаць дасведчаным і ўсё добра. А вось калі ты дасведчаны, то ўжо ўсё на гэта. Мне падабаецца наш падкаст. Мы выпраўляем адзін аднаго па выпуску, потым яшчэ па выпуску даказваем, што да ўсё нармальна, гэта так павінна быць, гэта ўсё... Гэта для хейтараў. Добра, пагналі. Эмілія, прабач, я тебе пераб'ю і пайду далей. Я нічога не сказала. Мне ўразлівасць цалкам пасуе, калі што, таму мне тут няма чаго дадаць. Пачуў тебе. Мета, значыцца, што вы памятаеце з нашага, значыцца, у нас праверка хатняга задання. Што мы памятаем з выпускаў «Каласы пацерпамшы» пра мету? Гэта не амфетамін. Не пытаю. Так, мета — гэта не забароненыя рэчывы, а мета — гэта кампанія Марка Цукерберга, якая вырашыла, што можа выдаткаваць на шыі все, што яны маюць, заставіць толькі на бункер для Цукерберга. Вось, яны хадзілі з гіганцкімі оферамі, спрабавалі перакупіць людзей з розных іншых кампаній, з OpenAI, з Anthropic. Некаторыя пераходзілі, потым яны адчувалі там мікраменеджмент самого Марка Цукерберга і адтуль сыходзілі. Мне падаецца, можа, штосьці з сабой таксама бралі. Карацей, што я ўсё хаджу вакол. Ян Лекун быў іх такой чувак, значыцца, ён быў галоўны па штучным інтэлекце у меце, наколькі я памятаю. Ну, значыцца, цытую. У мета адбываецца істотная перабудова стратэгіі штучнага інтэлекту. Паведамляецца, што Ян Лекун пакідае кампанію, каб запусціць уласны стартап. Конечно. На фоне пераключэння мета ад адкрытых даследаванняў да камерцыйных прадуктаў Лекун
Так, вядомы скептык LLM, дзе Лёша піша, я б тут такого спрачаўся. Адкрыта крытыкаваў абмежаванасці вялікіх моўных мадэляў для дасягнення AGI і выступаў за World Models, якія вучацца на фізічных даных і разуменне трохпамернага сусвету. Карацей, штосьці яму не спадабалася у бачанні меты адносна штучнага інтэлекта. Вось, і Ян LeCun сыходзіць. Што далей будзе рабіць Марк Цукерберг, гэта застаецца, канешне, цікавым. Лёш, пракаментуй, калі ласка, я бачу, што табе ёсць што сказаць. Там новасць дзіўная з усіх бакоў. Па-першае, умееце на пасаду кіраўніка Яна LeCunа. Ян LeCun быў адным з кіраўнікоў шыі аддзелу, і потым да яго ўзялі маладого хлопца, SEO Scale.ai, гэта папулярны стартап, але там 28-гадовы, вельмі таленавіты хлопец. І ён стаў нібыта кіраўніком Яна LeCunа. І хтосьці кажа, што праз тое, што Ян LeCun не, ну, скажем так, яму цяжка працаваць з маладымі людзьмі, то, можа, праз гэта ён таксама з кампаніі звольніўся. Тут хтосьці скажа, што гэта Ян LeCun, ён што, нейкая там велізарная фігура, што ён можа там з нейкім хлопцам не жадаць працаваць. Так, Ян LeCun гэта, напэўна, адзін, ну, хтось скажа з 3, я скажу, што з 4 самых галоўных людзей у свеце штучнага інтэлекту. Гэта все гэтыя хросныя бацькі, так? Якія? Хросныя бацькі — гэта адзіныя людзі, якія атрымалі аналаг Нобелеўскай прэміі за штучны інтэлект, прэмію Алана Тьюрінга, адзін з іх Ян LeCun. Окей. Вось. І Ян LeCun, ён не тое, каб чмырыць, скажем так, не тое, каб хейціць LLM-кі, ён кажа, што LLM-кі гэта норм, яны нам даюць зараз шмат усяго добрага, але у LLM-ак ёсць паталок, які бачны для навукоўцаў, і калі мы хочам рухацца наперад, то нам трэба выбудоўваць новыя архітэктуры, якія будуць ужо не падобныя да LLM-ак, у якіх не будзе абмежаванняў, якія ёсць у LLM-ак. Абмежаванняў там 2 ў асноўным. Гэта невялікі памер, не колькасць параметраў, не, гэта колькасць кантэксту, у LLM-ак ён абмежаваны, і гэта навучанне ва онлайне, адразу навучанне. І ён гэта казаў, ну, год, дык точна ён гэта вельмі гучна кажа, дакладна, але падаецца, што ён пра гэта ўжо некалькі гадоў распавядае. І падаецца, што проста ў Фейсбуку яго асабліва ніхто не слухаў. А ён, ну, проста ён адзін з галоўных людзей, які кажа, што трэба новая архітэктура. І таму, здаецца, ён пайшоў стварыць сваю асобную кампанію, у якой яны будуць вось распрацоўваць новыя архітэктуры, у прыватнасці прасторавы штучны інтэлект. Ну, цікава. Мне падаецца добра. Больш цікавых кампаній, больш патэнцыйна новых ідэй. Не ведаю. Справа ў тым, што Ян LeCun гэта Facebook без Яна LeCuna, мета без Яна LeCuna. Гэта ўвогуле будзе нейкая прахадная кампанія, яшчэ меншая, чым Microsoft у сферы штучнага інтэлекту. Ну, напэўна, фіг з ёй, але я б на месцы Цукерберга, не ведаю, звольніў 100, 200, 400 чалавек, але LeCuna пакінуў. Ну, окей. Так. Ну і таксама я скончу цытаванне. Змена курса выглядае як адказ на слабыя вынікі Llama 4. Вось, у параўнанні з канкурэнтамі і імкненне да рынкавага дамінавання. Мета уклала больш за $14 мільярдаў у Scale.ai, прапаноўвала кандыдатам кантракты на сотні мільёнаў $, і рэзка павялічвалі агулам бюджэты на штучны інтэлект. Вось, але як ёсць. Все роўна лепшыя сышлі. Давай лишь далей. World Labs. Эмілія, дарэчы, будзе для цябе таксама навіна добрая. Ну, і не толькі для цябе, для ўсіх нашых жаночых праглядальнікаў, гледачоў і слухачак, гледачак і слухачак. Чаму? Мяне, шчыра кажучы, задзяўбала меркаванне аб тым, што ў праграмаванні, а мы, ну, калі пра шыі кажам, то звычайна таксама пра праграмаванне нешта ўзгадваем, што там адныя хлопцы. Ну, гістарычна так склалася, што хлопцы навучаюцца на матэматычных, фізычных факультэтах, там, не ведаю, чаму так склалася, але так, хлопцаў больш. Але ў гісторыі праграмавання, я нагадаю вам, Ада Лаўлэйс, першая ў свеце праграмістка, жанчына. Пасля яе праграмістаў яшчэ доўга не было. Калі б не яна, у нас бы не было ніякага праграмавання. Яна яшчэ адзін інжынер. 4 па уплыву ў штучны інтэлект чалавек у свеце шмат хто так лічыць. Гэта Фей Ли, жанчына з вельмі, як мне падаецца, прыгожым прозвішчам і імём. Ли, это прозвішча, Фей, гэта імя. І навіна наступная пра яе.
ёсць такая кампанія World Labs, мы пра яе амаль што не ўзгадваем, але она ў нас буйных гульцах, потому што гэта бадай што адзіная кампанія, якая асобна займаецца толькі распрацоўкай прасторавага штучнага інтэлекту. І стваральніца гэтай кампаніі гэта Фэй Лі. Дарэчы, яна сама па сабе яшчэ вельмі выдатны навуковец, матэматык, вельмі папулярны, з вялікім індексам Хірша. Пачытайце, просто жанчына, ну вось, ёй трэба ставіць помнікі, мне падаецца. І яна робіць гэты прасторавы штучны інтэлект. Тут трэба вам распавесці, што гэта такое, бо гэта наступны крок таксама у сферы штучнага інтэлекту. Вось, уявіце, мы зараз размаўляем з чатам GPT, ён нам генеруе тэкст, так? А прасторавы штучны інтэлект гэта ўсё тое ж самае, толькі гэтыя сістэмы яны абвучаюцца не на тэксце, яны абвучаюцца на фізычных дадзеных, на прасторавых дадзеных, на літаральна на тым, як рухаюцца рукі, ногі, галава, шыя, ўсё што заўгодна у целе, якое ім даюць на ўваход. Напрыклад, гэта можа быць робот. Ці не робот. Карацей, у іх закладаюцца замест тэкста фізычныя параметры нашага свету, і гэтыя мадэлі навучаюцца на іх, і потым яны могуць прадказваць наступны стан свету. Сусвету вось гэтага выдуманага. Літаральна, як чуецца, так і пішацца. Літаральна гэтыя мадэлі вучацца генераваць сусветы. Гэта як у гульні. Ты працуючы з такой мадэллю, ты можаш быць у ёй як гулец, як персанаж ад першага твару, і можаш мышкай бегаць па гэтых мірах, і яны будуць у рэжыме онлайн генеравацца вакол цябе з правільнай фізікай, з правільнымі там уяўленнямі ўсіх аб'ектаў, усяго астатняга. Гэта прыкладна тое, пра што прасторавы штучны інтэлект, пра стварэнне міроў і пра арыентацыю сістэмы ў гэтых мірах. Гэтым займаецца вось кампанія World Labs, і яшчэ гэтым займаецца Google DeepMind, і зараз, напэўна, Ян Лікун гэтым будзе займацца. Чаму гэта важна? Таму што, ну, па-першае, гэта роботы, зразумела. Усім роботам патрэбен прасторавы штучны інтэлект, каб нармальна працаваць, бо яны ўзаемадзейнічаюць з рухам, з рэальным мірам. Па-другое, гэта гульні. У гульнях генерацыя штучным інтэлектам сусветаў гэта ну, тое, што ўсе чакаюць. Вось, у відэа мы чакаем, што будуць генеравацца відэа пад нашы запыты онлайне. У гульнях чакаю, што гульні будуць генеравацца. І гэта ўжо не фантастыка, гэта ўжо існуе. Чаму пра World Labs я ўвогуле ўзгадаў? Яны выкацілі нарэшце свой першы прадукт. У іх ёсць такая сістэма, яна ўжо даступная, яна называецца Marble, і яна генеруе сусветы па промпту. Вы закідваеце відарысы, відэа, тэкст, апісваеце, як гэты сусвет павінен выглядаць, там, не ведаю, дзюна, барханы, што заўгодна, выспы, балоты, багны. І у вас генеруецца гэты сусвет, і далей вы можете па яму пахадзіць, пабегаць, можете ў ім кіно зняць, можете, ну, просто гульня для вас генеруецца, лічы, што так, але гэта згенеравана штучным інтэлектам. У World Labs гэта прадукт камерцыйны. Яны бадай што першыя выйшлі ў камерцыю з усіх гэтых праектаў, іх ужо там десятак добры ёсць. Можна набыць падпіску і паспрабаваць гэта зрабіць самастойна. Плюс у іх крышачку адрозніваецца механізм, як яны гэта робяць. Яны не намагаюцца генераваць сусвет у рэжыме рэальнага часу, яны яго адзін раз генеравалі па вашаму запыту, і далей вы проста па статычнаму сусвеце бегаеце. Гэта патрабуе менш ресурсаў, але ну, дазваляе больш стабільны мець вось гэты сусвет, бо там ёсць розныя праблемы. Ты можаш там прабегчы па сусвету згенераванаму, умоўна кажучы, кіламетр наперад, а будзеш назад бегчы, ён ужо будзе крышачку інакшы. Вось іх такіх хіб няма. Ну і таму гэта буйная навіна, таму што першы камерцыйны праект у сферы прасторавага штучнага інтэлекту ад вельмі выдатнага чалавека Фэй Лі. Раю сачыць далей за гэтым усім. Гэта наступны крок развіцця штучнага інтэлекту. Магчыма, мы ўсе... Ну і, напэўна, гульняў... Прачытала, што яе называюць хроснай маці шыі. Атрымліваецца, мы ўжо хіба узгадвалі. То бок, некалькі ёсць хросных бацькоў. Матка толькі адна. Так? Ці колькі тады ўвогуле хросных бацяў? Маці ведаем. А колькі яшчэ? Бо мы ўзгадвалі Хінтана. Ну, гэта вельмі такое, мне падаецца... Ці гэта проста ўсіх называюць, которые маюць пэўныя дасягненні ў галіне штучнага інтэлекту? Кожны адносіць да гэтых людзей сваіх нейкіх персон. Ёсць 3 чалавекі, якія атрымалі прэмію Тьюрінга, гэта Ян Лікун, Джефрі Хінтон і Йошуа Бенджо. Іх першапачаткова пачалі называць бацькамі штучнага інтэлекту. Потым дадалася Фэй Лі,
Ну а далей просто пачалі ўсіх тут аддаваць, хто нейкія зрабіў. Там можна і Суцкевера туды Адкрыцці. дадаць тэарэтычна. Ну калі чакай, калі гэты Джефрі Хінтон бацька, то Суцкевер атрымліваецца гэта ўжо сын, ну, таму што Сын, ён жа яго настаўнікам быў. Ладно. блин, нешта складана. Добра. Ну то ты ведаеш па межах Польшчы і па межах у межах Уроцлава, ну Лёш, тут таксама хросны бацька шыі. Просто бацька. Ну дзякуй. Улічваючы ўсе гастролі і гэтак далей. Ну, Зеленогурскі. Добра. Microsoft у нас, як заўсёды, зрабіла вельмі важны апдейт. Я не ведаю, я кажу гэта з сарказмам, бо не ведаю, неяк Microsoft для мяне... Ладно, поехали. Microsoft вярнула сашчэпку. Значит, калі вы памятаеце такую сашчэпачку міленькую, якая дапамагала вам карыстацца Microsoft Windows, прабачце, калісьці. Я не ведаю, в якой там, в 7-й віндзе, 95-й, напэўна, в 7-й. Вось, ці у Вісце. Карацей, павярнулі яны сашчэпку, значыцца, Microsoft прадставіла абноўленыя магчымасці Copilot з анімаваным аватарам Міко. Это у нас сашчэпачка Міко, які актывізуецца па змаўчанні ў галасавым рэжыме, даступны ў США, Канадзе, Великабрытаніі. Ну вось, карацей, Міка сімвалізуе рух да больш персаналізаваных, цёплых і чулых штучнай шыі інтэрфейсаў. Карацей, і бла-бла-бла-бла-бла. Значыцца, у нас наступны шыі памочнік просто ўжо у Microsoft. Напишите ў каментарах, калі ласачка, у Ютубе, калі слухаеце таксама YouTube, схадзіце, напишите, калі ласка, хто ўвогуле ведае, пра якую сашчэпку мы кажам, бо мне падаецца, пра гэтую штуку толькі вось там наше пакаленне плюс-мінус некалькі гадоў чула. Больш ніхто не ведае, што гэта такое. Ну так. Я не ведаю, што тут дадаць. Просто дайце знаць, ці хтосьці гэтым карыстаецца ввогуле, ці тым, што прыносіць вось Microsoft, все вось гэта іх Copilot у Samsung яны вязуць, сашчэпкі яны павяртаюць галасавым памочнікам. Я не разумею, ці гэтым карыстаюцца. Ну, напэўна, так, бо яны б гэтага не рабілі інакш. Эмілія, у тебе Windows зараз на кампе? Так. А ты там якімі-будь гэтымі магчымасцямі штучна-інтэлектуальнымі карыстаешся, ці яны асабліва там не патрэбныя? Я думаю, ты ведаеш адказ. Ну, то бок не, ну... Не. То бок усё гэта, што Microsoft паказвае, гэта пакуль што не жыццёва неабходныя рэчы, без якіх не абысціся. Абходзяцца людзі... Это прыкладна, мне падаецца, як у нас на макбуках. Ну, вось ты, Яўген, карыстаешся гэтым шыяй асістэнтамі на макбуке? Ну, я не. Але ён там ёсць. Ну, так. І зноў жа такі, мне хочацца думаць, што яны... Не так. Я ўпэўнены, што яны палічылі рынок так, што яны разумеюць, там іх ёсць разумныя продукты, бізнес-аналітыкі і так далей. І я спадзяюся, што яны ведаюць, як гэта можна таксама прадаць, і чаму гэта можа быць цікава людзям і палезна людзям. Ім трэба гарызонту прадаваць гэтага майку, я вам так скажу. Ведаеце чаму? Мы ўжо, напэўна, абмяркоўвалі бульбачка. Гэта бульбачка, ну так. Іншая крышачка, але бульбачка. Ну так, ну... Карацей, я не ведаю. Я вам шчыра скажу, я спадзяюся, што гэта будзе дапамагаць людзям з абмежаванымі магчымасці. Што, прынамсі, гэта будзе вялікі крок, так, што яны змогуць проста размаўляць, те, хто могуць, канешне, будуць размаўляць з гэтай бульбачкай, са шчэпкай, чым бы яны гэта не называлі, і яно будзе дапамагаць карыстацца ўжо ўсё больш складанымі аперацыйнымі сістэмамі. Так. Але дапамога людзям з абмежаванымі магчымасцямі заканчваецца там, дзе заканчваюцца грошы, калі гэта не пражывецца грошы. Ну так, я таксама не думаю, што гэта галоўны спосаб выкарыстання і то, дзеля чаго яны гэта прыдумалі. Вось. Пабачым. Ну, мы з вами калісьці памятаеце абмяркоўвалі, што мне падаецца вось гэты апдейт, пра які мы зараз скажам, ён таксама быў звязаны з тым, што старыя ноутбукі не будуць падтрымліваць, то бок іх железа не будзе падтрымліваць ужо штучны інтэлект, так і тым самым яны вось Microsoft пінае людзей, як бы пераходзіць на больш сучасныя лаптопы і на больш сучасныя версіі Windows. Але окей, я калі шчыра не вельмі хачу глыбока паглыбляцца у Windows, не ведаю, пакуль я не бачу чагосьці, што дапамагло б нам як чалавецтву, ці нам як кам'юніці штучнага інтэлекта, вось гэтай всіх сашчэпкі. Давай, Лёш, лепш далей.
NVIDIA, напэўна, робіць нешта больш цікавае. Ну ладно, давайте паспрабуем. Одна з самых спрэчных навін мінулых тыдняў. Давайте здалёк пачнем. Хто з вас хацеў бы паляцець у космас? Я. Ну, фляха, ты і ныряць сёння пойдзеш, разумею. Вось, я таксама пра гэта падумала. А я ўжо сказала, што я люблю сваё жыццё. Цалкам падтрымліваю. Недарэчная подводка. Я тут хацеў сказаць, што вось мы не хацім ляцець у космас, не жадаем, а вось відэакарты ў космас паляцелі. Карацей, NVIDIA, кампанія, якая робіць відэакарткі, на якім працуе весь штучны інтэлект, амаль што ў свеце зараз. Яны кажуць такія: слухайце, а чаму там не зашпуліць нашы відэакарты ў космас? І все такія: што? Космас? Навошта? Тут бы на зямлі дабудаваць гэтыя дата-цэнтры, атамныя станцыі раскансервуюць. А яны кажуць: ну не, у космас будзем адпраўляць станцыю ў космас. NVIDIA будзе, ну, прыватнасці, хоча пакуль што будаваць дата-цэнтры. Вось тыя самыя здаравеныя дата-цэнтры, якія хочуць зараз запітваць цэлымі атамнымі станцыямі, яны плануюць запускаць у космас. Здаравенныя дата-цэнтры. На 5 гігават яны ў прэс-рэлізе паказалі дата-цэнтр. 5 гігават — гэта прыкладна вось адна атамная станцыя ў космасе. Вось, уявіце сабе. Здзіўляе ўсё ж такі. Мяне гэта трындзец як здзіўляе, таму што калі б гэта 5 гадоў таму сказалі, у віска пакруцілі і сказалі: ну вы нейкую абздуру придумалі, які дата-цэнтр у космасе, гэта цалкам нікаму не патрэбна. Але тое, што NVIDIA гэта публічна прамовілі і знайшлі нават партнёра, які будзе гэта запускаць, і нават уже першую картку запусцілі, каб пабачыць, як там выпраменьванне касмічнае на іх уплывае, ну, уже запусцілі. Гэта кажа аб тым, што напэўна тут нешта ёсць. І там штука ў чым. NVIDIA кажа, што яны чакаюць праз некалькі гадоў па зніжэнне кошту адпраўкі грузу на арбіту. Самая вялікая праблема ў космасе ў тым, што вельмі дорага дастаўляць 1 кілаграм чагосьці туды. Шмат паліва трэба, і ракет не павяртаюцца, яны разбураюцца. Як мы ведаем, Маск ужо ўмее запускаць вялікія ракеты ў космас і павяртаць іх. Літаральна сёння ці учора Джеф Безос з кампаніі Amazon запусціў, з Blue Origin кампаніі запусцілі сваю ракету, павярнулі назад. І NVIDIA падлічылі, што калі гэты накірунак працягнецца, ракеты будуць павяртацца назад, то ім будзе выгадна 1 кілаграм відэакарт запускаць у космас, і гэта будзе нават больш выгадна, чым рабіць дата-цэнтр на зямлі. Яны з выгад называюць тое, што ў космасе можна сонечную энергію эфектыўна ператвараць у энергію працы відэакарт. У космасе меншы вуглеродны след будзе, ну, тыпу зелёная павестка. І чамусьці ў космасе з ахалоджваннем праблем не будзе, але там ёсць нюанс. Каб ахалоджванне ў космасе працавала, ім трэба будзе на адзін дата-цэнтр разварочваць, ну, скажем так, такі парасон, які будзе адвадзіць гэтае тепло памерам 4 на 4 кіламетры. Там месца шмат, правильно? Месца шмат. У космасе месца шмат. Пра месца мы нават не думаем. Але вось разгарнуць парасон 4 на 4 кіламетры, нават не кажам пра вывесці, колькі гэта будзе важыць. Пакуль што гэта падаецца вельмі фантастычна. Ну, але NVIDIA кажа, што вось праз некалькі гадоў, хутчэй за ўсё, мы вынайдзем новыя матэрыялы, і гэта будзе не фантастыка, і мы зможам такі парасон разгарнуць. Ну, а далей гэты парасон уже будзе і цеплыню адводзіць, і сонечную энергію пераўтвараць у энергію працы відэакартак. Таму нібыта фантастыка цалкам, вось просто фантастыка, якую ты ў дзяцінстве чытаў, але кампанія ўжо туды грошы ўкладаюць. І у мне зноў у галаве вось гэтая блытаніна, непаразуменне, у які час мы жывем, што натуральна жывем у фантастыцы Азімова. Як так? А я ў захапленні маштабам думак, маштабам праектаў, так? Мы возьмем дата-цэнтр у космас, развернем парасон 4 на 4 кіламетр, ну, то бок, ну, ведаеце, у мяне ў галаве такіх проста няма думак, так? І мне трошкі, ну, не ведаю, шкада. Кагосьці проста вялікія амбіцыі. Ты разумееш, ну, гэтыя амбіцыі, яны ж у деньги заўсёды ператвараюцца. У сэнсе, гэтыя людзі, яны грошы лічаць. І калі ты разумееш, што яны гэта плануюць рабіць, значыцца, у іх гэта па грошах сходзіцца. У мяне вось непаразуменне ўжо. Я калі пра гэту навіну чытаю, яшчэ пашоў у інтэрнэце пагугліць, ведаеце, які стартап зараз з'явіўся падобны? Вось проста, каб узровень абздурнасці ацэніць. Збіраюцца люстэркі на арбіту адпраўляць. Здаравенныя. Таксама прыкладна там, ну, не кіламетр на кіламетр, я не памятаю, але некалькі сот метраў на некалькі сот метраў. Люстэркі.
То бок просто палатно, якое будзе адлюстроўваць сонечнае святло на землю. Іх будуць запускаць шмат. Як вы думаеце, для чаго? Ну, каб энергію перанакіроўваць на Ну, зямлю. я таксама падумаў пра Я так энергію. думаю, але энергія для раслін, не? Можа, каб нешта вырошчваць? Не. Па-першае, энергію ты там то, што накіроўваеш, Ну, гэта вельмі невыгадна, таму што там маленькі адсотак далятае. Яны збіраюцца падсвечваць буйныя фэсты. Вось у тебе рэйв на ўсю ноч ідзе, і там шмат грошай, яны могуць аплаціць, каб табе гэты рэйв падсвяцілі. Свяціцца яно будзе прыкладна ў 5 разоў ярчэй, чым месяц свеціць. Ну, хапае. Рэйвы, а яшчэ будуць падсвечваць усялякія там месцы, дзе адбываюцца праца міністэрства надзвычайных справ, напрыклад, калі нейкія там, не ведаю, катаклізмы, яшчэ што-нибудь. Але я просто сяжу і чытаю пра гэта і думаю, бляха, мы живем у свеце, дзе эканамічна выгадна адправіць здаравеннае люстэрка на арбіту, каб яно падсвечвала тэхна-рэйв. Вы разумееце, што адбываецца? Але мы ўсё ж такі не ведаем, ці гэта прамавыгадна. Не, Таму гэта ўжо існуючы стартап, які ў наступным годзе збіраецца гэта адпраўляць. Зразумела, там шмат будзе перашкод, і мы не ведаем, што гэта акупіцца, бо гэта, ну, яшчэ і навуковая задача, і гэта эксперымент. Але інвестары даюць на гэта грошы. Кайф. Я кайфую ад такіх навін. Збіраемся на Burning Man, таму што, напэўна, Там і так там будзе свеціць напісана. добра. Так. Эмілія, хочацца дадаць нейкае польскае слово яшчэ. Раскажы нам. Хацеў Што там сказаць, далей? пані Эмілія, можа быць, Пані тады, Эмілія, так. калі хацелася дадаць. Так. Раскажу пра даследаванне вельмі цікавае і так спрэчная, і нават нібыта навіна гучыць як фейк. Можна так падумаць, але нібыта і ёсць. Карацей, польская мова аказалася найбольш эфектыўнай для фармулявання запытаў і дакладнасці ў шыі мадэлях. Было даследаванне, праведзенае універсітэтам Мэрланду і Майкрасофта. Яны праверылі некалькі буйных мадэляў, уключна з OpenAI, Google Gemini, Qwen, Llama і DeepSeek на аднолькавых заданнях у 26 мовах. І вынік аказаўся нечаканым. Пры ацэнцы доўгіх тэкстаў англійская заняла толькі 6е месца, а вось польская стала лідаркай з сярэдняй дакладнасцю 88% у выкананні задач. Ну, цяжка ж паверыць. Ну, чаму Як цяжка? гэта Я магчыма? скажу так, спадар Евген, можа, табе трэба задумацца, і ліняй з вашых Нідерландаў, якія на 7-м месцы. Ці нават на 9-м, нават на 9-м. Ехаць да нас. Ну, все. То бок аб'ём навучальных дадзеных натуральна ў большасці па-ангельску, па-кітайску, але штучны інтэлект лепш разумее польскую мову. Там крышачку трэба даць тлумачэнне. Па-першае, адразу скажу, што ў супольнасці праграмістаў, якія распрацоўваюць штучны інтэлект, гэтая праца не лічыцца сур'ёзнай, таму што там усяго 10 сторонак, і там мала нейкай глыбіні ў гэтай працы. Па-другое, ну, але гэта праца навуковая. І ўсё ж такі там праводзілася праца. Але яна праводзілася дзіўным чынам. Можна гэта так інтэрпрэтаваць, што пішачы, калі ты пішаш на польскай мове, калі ты пішаш на польскай мове ў чат GPT і пытаеш у яго пра штосьці, што было ў навучальнай выбарцы толькі на польскай мове, і калі ты паралельна пытаеш у чата GPT на ангельскай мове штосьці, што было толькі ў абучаючай выбаркі на ангельскай мове, то на польскай мове ён лепш адкажа. То бок гэта пра тое, што з тэкстамі, якія былі толькі на пэўнай мове, чат GPT лепей працуе, калі гэта пара польская-польская. Зразумела, што такіх тэкстаў і ўвогуле такіх юзкейсаў мала. Гэта хутчэй за ўсё якая-нибудь вузкая гісторыя Польшчы, якія-нибудь асаблівасці, не ведаю, польскай кухні, яшчэ чагосьці. Тое, чаго не перакладалі на іншыя мовы, што было ў навучальнай выбарцы толькі на польскай мове. То бок гэта не значыць, што калі мы будзем пісаць на польскай мове чату GPT, то ён нам будзе адказваць і па-расейскую, і па-ангельскую, і на ўсіх астатніх мовах лепей, щоб мы пісалі на іншых мовах. Не. Але калі мы пытаемся пра штосьці спецыфічнае для Польшчы, то на польскай мове ён будзе адказваць лепей,
чым калі б мы пыталіся на ангельскай мове пра нешта спецыфічнае для ангельшчыны ці на кітайскай спецыфічнае для кітайскай. І гэта дзіўна. Дакладна, гэта дзіўна. Але гэта так працуе. Ці гэта неяк звязана з самой мовай, са структурай мовы? Слухай, каб я ведаў, Мне- мне б ужо быў індекс Хірша здаравенны і некалькі публікацый. Але мне спадабалася, польская патэнтная установа адзначыла, напісалі, што польская мова аказалася найбольш дакладнай для фармулявання камандаў да шыі, што супярэчыць яе рэпутацыі, складанай для людзей, але аказваецца зручнай для мадэляў. То бок як бы Ну, прыемна. Можна нацягнуць саву на глобус, так скажам, і прыкінуць, што цікавага ў польскай ёсць з двух бакоў. Глядзі, у польскай мове ёсць лацінка, якая ў навучальнай выбарцы самая буйная група. Ну, там лацінскі алфабеты, кітайскі, зразумела, там увогуле сваё, але там у параўнанні з ангельскай гэта лацінка і там, і там. У польскай мове крыху больш пашырана, але ўсё ж такі. А з іншага боку, можа быць, мадэлям больш падабаецца словаўтварэнне славянскае. Калі у нас ёсць корні, у нас ёсць словаўтварэнне праз корні, праз карэнне, так? Бо ў ангельскай мове гэта крышачку па-іншаму працуе. Там же карэнняў няма, там гэта неяк па-іншаму называецца і працуе. Ну і вельмі Мож- важны кантэкст. У ангельскай мове важны кантэкст, а ў нас так і канчаткі, і таму Ну, можа праз тое, што у нас просто больш фармальная мова, яна больш падабаецца мадэлям, але гэта трэба даказваць. І, дарэчы, праз тое, што яна больш фармальная, яна больш складаная для навучання, бо трэба больш правілаў завучваць. Ну, Гэта Але нам калі ты ведаеш беларускую, то тут трошачка лягчэй Ну, так. польскую вучыць. Трэба сказаць, што іншыя мовы там ж таксама розніца не вельмі вялікая. Паводле апублікаваных лічбаў топ-10 выглядае так: польская 88, далей французская 87, італьянская 86, ну і далей так іспанская, расійская, ангельская, украінская. Ну, але глядзіце, руская і украінская, Не ладно, руская, украінская, наш увогуле там значна меншы корпус, чым у ангельскай, але яны стаяць побач. Наперадзе ангельскай стаіць руская, збоку стаіць наступны ў радзе стаіць украінская. Хутчэй за ўсё гэта значыцца, што проста сінтаксіс нашых моваў славянскіх ён лепей кладзецца. Ну, гэта маё меркаванне. альбо гэта дрэнны пейпер. Паехалі далей. Туалетны, скажем так, аднаслойны. Добра. Дураў, Павел Дураў у нас вельмі важны персанаж, все яго любяць, Пашу Дурава. Ён нам, на жаль, не павярнуў сцяну, але ён нам прынёс нешта больш цікавае. І гэта больш цікава называецца Cocoon. І гэта дэцэнтралізованая сетка для шыі і блокчейна. Значыцца, наколькі вы, магчыма, ведаеце, Паша Дураў вельмі любіць блокчейн і крыптавалюты. У Тэлеграме можна... У Тэлеграма ёсць свая крыптавалюта, правда, Лёш? Я правильно кажу? Ну, я сказаў неправільна, просто каб нас Тэлеграм не заблакаваў. Там гісторыя доўгая. Гэта была першапачаткова гэта была крыптавалюта Тэлеграма, называлась Telegram Open Network. Потым на іх падалі ў суд антыманапольны ў ЗША, іх вымусілі гэтую крыптавалюту аддаць у супольнасць, каб яна перастала быць тэлеграмаўскай, яе перайменавалі ў The Open Network. І зараз нібыта яе распрацоўвае адкрытая супольнасць, але асноўныя распрацоўшчыкі гэта людзі, якія ці працавалі ў Тэлеграме, ў кантакце, ці да сіх працуюць. Таму дэ-факта гэта з'яўляецца крыптой, канешне, тэлеграмаўскай, але ўсё ж такі юрыдычна не. Окей, дзякуй. Я такого, напрыклад, не ведаў. Значыцца, што ў нас? Заснавальнік Telegram, канешне, у Дубаі прадставіў Confidential Computer Open Network, гэта і ёсць наш Cocoon, дэцэнтралізаваную інфраструктуру для размяшчэння і навучання мадэляў штучнага інтэлекта. Да? То бок сэнс такі, што платформа аб'ядноўвае распрацоўшчыкаў уладальнікаў GPU, гэта ў нас відэакарткі, калі можна сказаць прасцей, вылічальныя магутнасці прадстаўляюцца праз блокчейн TON, той самы Telegram Open Network, так? The Open Network, так. The Open Network, окей. Ну так, мае сэнс, так. А аплата ідзе ў TonCoin. Вось. Распрацоўшчыкі атрымліваюць доступ да недарагіх і абароненых рэсурсаў без перадачы дадзеных у цэнтралізаваныя дата-цэнтры і робяць акцэнт на канфідэнцыйным велічэнні і мінімальным рызыке уцечак. Не ведаю, працечак, як бы мы гэта не казалі. Вось, Дураў падкрэсліў місію абароны лічбавых свабод і супрацьдзеяння цэнтралізацыі персанальных дадзеных. Ну і агулам, магчыма, вы ведаеце, і магчыма, вы нават бачылі ў Тэлеграме некалькі месяцаў таму у вас зверху з'явілася такая
маленечкая плашачка, дзе было напісана, што штосьці там Паша Дураў пісаў пра канец вольнага інтэрнэта. Вось, магчыма, у вас таксама гэта з'яўлялася, і пра гэта З можна гэтай было. плашачкай вельмі цікава адбылося, ён яе не паказваў тым, хто знаходзіцца ў Расіі і, магчыма, у Беларусі, гэта не памятаю. Мэта накіравана. Окей. Ну, каб яго Там, там не засудзілі. Так, там все добра з вольнасцю інтэрнэта і слова, як мы ведаем. Вось, таму, значыцца, цікава. Не, гэта круты крок, круты. Так. Дзецэнтралізаваны штучны інтэлект — гэта будучыня. На жаль, там пакуль што мала гучных праектаў, гэта, напэўна, самы гучны. Адзінае, што пакуль што да яго доступ атрымалі толькі абраныя карыстальнікі, там літаральна за гадзіну ўсе месцы на працу з гэтай тэхналогіяй былі разобраны, рэгістрацыя Такі ўжо і open, так? Ну, тып Не таго, такі ўжо. маўляў, так. Але пабачым, можа быць, адкроюць, калі адкроюць да шырокай супольнасці, гэта будзе вельмі файны заход ад Дурава у вольны штучны інтэлект. Я не ведаю, ці ў Дэцэнтралізаваны. вольны, так. Так, Незалежны ад OpenAI і ўсіх астатніх. так, ад нашыйнікаў, правда, Лёш? Ад ашыйнікаў, ну. Добре, Эмілія, давай назад да ашыйнікаў. Да, дарэчы, дакладна. Да ашыйнікаў. Кітай уводзіць правілы маркіроўкі контенту, створанага штучным інтэлектам. З 1 верасня гэтага года ўступілі ў сілу новыя правілы, сумесна прынятыя САС і яшчэ 3 ведомствамі, пра тое, што ўвесь штучна згенераваны контент, гэта і тэкст, выявы, аўдыо, відэа і ўсё-ўсё, на платформах распаўсюду мусіць мець відавочныя або невідавочныя пазнакі. Але гэта ж добрая, з другого боку, таксама навіна насамрэч, правда? Ну, не ведаю. А чаму табе падаецца, што добра? Ось, распавядай сваю. Таму што, як я сказала раней, мне важна, каб я ведала, што тое, што згенеравана штучным інтэлектам, было дзесьці адзначана, і я магла разумець, што гэта шыі. Ну, а з іншага боку, гэта Cyberspace Administration of China, які САС, яны змогуць такім чынам уздзейнічаць на кампаніі, напрыклад, вымушаць іх там пазначаць маркерамі сапраўдны контент. Мы ж не будзем ведаць, як гэта працуе. Ну ладно, сапраўдна, гэта мы ведаем, што гэта ў некаторых краінах працуе так, але ў добрых краінах так не будзе працаваць, але бюракратыя тут можа развівацца вельмі буйная. З'явяцца падпольныя канторы, якія будуць гэтыя маркі накладаць, з'явяцца людзі, якія будуць браць на лапу, каб не накладаць гэтыя маркі, і гэта не проста людзі, гэта будзе адбывацца на ўзроўні велізарных кампаній, велізарных мільёнаў долараў. Я на гэта так гляжу. Не, так это класіка. І, напэўна, таксама вялікая верагоднасць памылкі. І, напрыклад, можа быць, ёсць фотограф, который працуе вось у такім стылі, ці яго такая, напрыклад, апрацоўка, і калі гэта правяраецца алгарытмічна, то гэта дзесьці можна счытвацца, як быццам гэта штучны інтэлект згенераваў, альбо самыя розныя іншыя віды дзейнасці. І потым паспрабую, як бы дакажу, што гэта не штучны інтэлект, а што гэта аўтарская праца. І калі ўсё павінна адзначацца, што гэта штучны інтэлект, то бок, ну гэта ж вельмі шмат усяго. Але карупцыя у Расіі літаральна учора ці сёння таксама вельмі падобны закон намагаюцца зрабіць. Я не ведаю, як у Кітаі карупцыя працуе, але, напрыклад, калі ў Расіі такое будзе, то тут будзе відавочная карупцыя. Усе гэтыя сістэмы, якія маркі ставяць, яны абыходзяцца пяцікласнікам, вось так. Пакуль што. Немагчыма зрабіць так, каб увесь гэты контент быў заўсёды прамеркіраваны. Прыдумваюць ватэрмарку, адразу ж выходзіць інструмент, які гэту марку перамалёўвае, перабудоўвае, гэта ўсё вельмі проста робіцца. І я баюся, што гэта проста зайдзе да таго, што будуць распільвацца мільярдныя бюджэты, каб стварыць кампанію, якая проста на 2-3 месяцы будзе ставіць гэтыя маркі, а потым будзе закрывацца, таму што новыя інструменты з'явіліся. Разумееце? То бок будуць вельмі дарагія кампаніі рабіцца з вельмі дарагім праграмным забеспячэннем, якое будзе ламацца літаральна за тыдні. І гэта крыніца адмывання грошай. Вельмі велізарная. А што вы робіце? Мы робім. Але мэта ж як бы добрая, то бок яны хочуць, каб гэта неяк гэта барацьба з ветрянымі пазбегнуць млынамі. дэзінфармацыі і гэтак далей. Гэта барацьба з ветрянымі млынамі. Каб пазбегнуць дэзінфармацыю, трэба ці забараніць штучны інтэлект, ці рабіць яго больш дасканалым, больш інтэрпрэтаваным.
а не намагацца як-то паменшыць яго базавыя. Штучны інтэлект заўсёды хлусіць, і людзі заўсёды гэтую хлусню будуць выкарыстоўваць. Гэта яго базавая рыса. Мы не можам пазбавіць штучны інтэлект базавыя рысы, мы не можам зрабіць так, каб ён заўсёды пазначаў свой контент як штучна створаны і не зламаць яго. Ён так не працуе. Гэтая штука будзе галюцынаваць. Гэта як ведаеце, гэта як давайте Евгеніка. О, яшчэ одна тэма спрэчная. Ці это як зрабіць чалавека, у якога няма гена хлусіць. Гэта добра? Ну, напэўна, гэта добра для кагосьці будзе. А з іншага боку, гэта робіць з чалавека раба. Зараз мы забыліся пра штучны інтэлект з эмоцыямі. Я просто кажу пра тое, што гэта падобна на тое, нібыта мы намагаемся прыбраць тое, што з'яўляецца базавай рысай. Вось параўнанне з чалавекам. Чалавек базава можа хлусіць? Можа хлусіць. Што мы з гэтым можам зрабіць? Можам зрабіць законы, якому чалавек будзе падпарадкоўвацца праз пакаранне. Для штучных інтэлекту, падаецца, нешта тое ж самае працавала бы. А тое, што яны намагаюцца проста скотчам заліпіць вось гэтыя дзіркі, з'яўляючыся ў дамбе здаравеннай. І на гэта будуць вытрачацца мільярды. Ніхто ж не кажа пра як бы адмену. Памятаеш, там была яшчэ цытата Хінтона пра тыгра. Як бы з тыграм, калі ён ёсць, з ім як бы нічога не зробіш, яны просто... Калі я правильно памятаю, правильно прачытала. Там было пра клетку і тыгра. Там цытата, што тыгра трэба навучыць, так, бо нікуды яго ўжо не дзець. Карацей, мне падаецца, як бы тэарэтычна у вакууме гэта добрая ідэя. Я згодны з Лёшам, што рэалізаваць гэта немагчыма. Добра. На гэтым магчыма зарабіць, на гэтым магчыма згубіць, так, бо адказныя это кампаніі, адказныя будуць соцсеткі ў Кітаі, так, і вось все такое. І гэта, канешне, супер складана. Вось, таму не думаю, што... Яшчэ раз пачуйце мяне, слухачы, я спачатку сказаў пра гэтае глупства з параўнаннем з габрэямі. Гэта не пра наданне штучнаму інтэлекту чалавечых рыс, гэта пра немагчымасць. Немагчыма зрабіць так, каб штучны інтэлект не хлусіў і каб яго не выкарыстоўвалі ў гэтым шляху. Чым больш будзе з'яўляцца інструментаў, якія выкрываюць гэтую хлусню, ці кажуць, што трэба гэтую хлусню пазначаць хлуснёй, тым больш будзе з'яўляцца людзей, якія будуць зарабляць на тым, каб рабіць хлусню. Просто у нас здуецца рынок. І, карацей, я не бачу гэтым ніякага сэнсу. Для мяне гэта навіна такая нейкая дзіўнаватая. Не над тым працуеце. Вам бы... Да, яны і над тым працуюць, не? Яны над усім працуюць, адначасова. Пачакай, а давайте трошку тады вернемся агулам да сэнсу гэтай навіны. І чаму мы говорим цяпер пра хлусню? То бок сэнс у тым, што просто ўсё, што генеруецца штучным інтэлектам, павінна пазначацца як згенеравана штучным інтэлектам. У чым тут можа быць праблема? Праблема ў тым, што калі не будуць пазначаць, то злаўчыннікі будуць рабіць хлусню, напрыклад, будуць тэлефанаваць нашым бацькам, нашым голасам і там вымагаць грошы. Гэта хлусня, я ў гэтым сэнсе маю на ўвазе. З гэтага пункту гледжання, напэўна, крута, калі гэтыя інструменты будуць недасягальны звычайным карыстальнікам, але проста яны будуць дасягальныя людзям з большай колькасцю грошай, якія заплацяць крышачку больш, каб напісаць прыладу, якая будзе абыходзіць гэтае абмежаванне, і ўсё роўна будуць нашым бацькам тэлефанаваць. І праз тое, што ў гэтых сферах з'явіцца яшчэ больш грошай, гэтая сфера яшчэ і тэхнічна будзе развівацца, і будуць з'яўляцца больш дасканалыя фейкі, нашмат больш дасканалыя, чым тыя, якія зараз ёсць, таму што проста там будзе шмат больш грошай круціцца. І такім чынам Кітай будзе, літаральна манетызаваць з'яўленне вось гэтай цэлай сферы падману. Такая у мяне думка. Чаму не ўкінуць гэтыя грошы ў адукацыю, напрыклад, і там не зрабіць нейкія курсы базавыя для людзей залатога ўзросту, распавесці ім, што такія сістэмы бываюць, паказаць, як гэтым карыстацца. Неяк дзіўна. Так, а нашы паважаныя слухачы і слухачкі нам таксама раскажуць, што яны думаюць, бо мы, падаецца, трошкі у гэтай навіне застрялі. Паехалі далей. Значыцца, я з нядаўняга моманту цалкам у прыватным жыцці перайшоў на шыі браузер Dia. Вось, я даўно яго меў, я штосьці ў ім рабіў, але вырашыў, што ўсё, з гэтага моманту
я карыстаюся дзіяй заўсёды для прыватнага карыстання. З цікавых момантаў дзія часам не працуе. Ёсць сайты, напрыклад, з онлайн-курсамі, якія ў дзіі не працуюць. І гэта, канешне, мяне здзівіла. Але з іншага боку, гэта адносна новы браузер, і гэта зразумела. Значыцца, яшчэ цікавая навіна адносна дзіі, што ў нас на працы дзію афіцыйна забаранілі. Як і іншыя She First браузеры, якія называюцца ChatGPT Atlas ці Perplexity Comet. Вось, значыцца, у нас карыстацца такімі браузерамі на працы для працоўных штук нельга. Але што я ўвогуле прынёс за навіну? Яна гучыць так. Шыі браузеры пралазяць пад пейволам. Значыцца, слова пейвол, якое, напэўна, трэба патлумачыць на всякі выпадак. Гэта калі вы, напрыклад, заходзіце на сайт. Ёсць у нас нейкі такі сайт, які ўсім вядомы з пейволам адразу? Напэўна, не. Але існуюць такія сайты, на якія вы заходзіце, і вы бачыце, напрыклад, пачатак артыкула, а пазней вам пішуць, каб працягнуць чытаць, калі ласка, падпішыцеся і заплаціце нам грашэй. Інакш мы вам далей не пакажам тэкст. І значыцца, што як гэта працуе? Медыум, напэўна, з самых папулярных. Там ёсць платныя блогі, на якія ты заходзіш, табе трэба заплаціць стваральніку блога, каб пабачыць цалкам артыкул. Окей, добра. Медыум, можа быць, Substack тады таксама, калі ўжо казаць пра такую штуку. Але так, это ўсё такое нішавае, можа. Я думаю, Эмілія не вельмі ведае ні Медыум, ні Substack. Вось, але не важна. Значыцца, сэнс такі, што некаторыя пейволы, яны працуюць так, што яны вам бяруць, і гэты тэкст, як, блюраць, так можна сказаць? Не ведаю. Як Размываюць. То бок яны, стваральнікі гэтага сайта, яны гэты тэкст падгружаюць на старонку, толькі яны зверху накладаюць такі эфект размыцця. Так, што вось, калі ласка, заплаціць, і мы тады гэта здымем. Але простое, што шыі браузеры чытаюць, як бы, што яны чытаюць? Вёрстку, так можна сказаць, так, гэтай старонкі. Карацей, тэкст яны бачаць. І праблема тут такая, што ад гэтага у такім выпадку, ніяк не скрыцца. То бок ёсць прыклады ўжо некаторых парталаў, вось на якіх, так вось я тут чытаю, New York Times, PC Mag і так далей, вось у іх такім чынам адлюстроўваюцца артыкулы, і вось не адлюстроўваюць, паказваюцца артыкулы, і, значыцца, шыі браузеры умеюць іх чытаць без аніякай падпіскі і такога. Як ад гэтага можна абараніцца? Можна зрабіць іншую тэхналогію на вашым баку, на баку вашага сайта, калі вы, напрыклад, загружаеце там частку тэкста, а іншай часткі ввогуле няма на старонцы, пакуль чалавек не заплаціць вам. Вось, і тады ўжо, канешне, шыі браузер доступу мець не будзе. Але калі вы ўжо стары часопіс онлайн, такі як New York Times, вам, напэўна, перарабіць гэта будзе каштаваць вельмі шмат грашэй. Вось. І, значыцца, цікава, што все гэтыя New York Times, яны спрабуюць ужо судзіцца з OpenAI праз тое, што ChatGPT у нас навучаўся на такіх артыкулах тым ліку. Дзіўна, паглядзім, да чаго ты сюды прывядуць, але гэта праблема не новая, было шмат пашырэнняў для браузераў, якія тым жа займаліся, але гэтыя пашырэнні хутка выдаляліся праз паперы ад New York Timesаў да браузераў, так, і іншыя. А зараз атрымліваюць у нас цэлыя браузеры, якія легальна, нібыта, дазваляюць карыстацца гэтымі дзіркамі. І я тут не да канца разумею, што павінна адбыцца ў судзе, каб тыя ж Atlas і дзіі прызналі віннымі, таму што калі гэта адбудзецца, то што будзе замінаць New York Timesу пайсці ў суд з Google Chrome, напрыклад, на тое, што ў іх ёсць дэвелапер-кансоль, праз якую можна HTML выдаліць. Нічога, просто розніца ў тым, што HTML могуць выдаліць крышачку больш адукаваныя ў праграмаванні карыстальнікі, а тут нібыта ўвогуле нічога рабіць не трэба. Вось гэта вельмі тонкі слізкі момант, пабачым, што з гэтага атрымаецца. Але падаецца, зноў ж такі, гэта барацьба з нейкімі ветранымі млынамі, паветранымі млынамі, якіх у прыватнасці зараз шмат гэтых барацьбы дзеля проста атрымаць грошыкаў, каб проста праблем не мець.
Паглядзім, я не ведаю, як ты ставішся да гэтага. Да, ну, перарабліваць ваши сістэмы, блин, каравыя. Але ж крыўдна, што гэтыя браузеры просто перасталі хадзіць на гэтыя сайты, не спасылаюцца на іх, ну, крыўдна, не ведаю. Ну, не ведаю. Карацей, я лічу, што калі мне сайт, калі я зайду так, і он мне адкажа, пра што гэты артыкул, то гэта не моя праблема, і не праблема майго браузера, гэта праблема іх, там, Нью-Йорк Таймса, як стваральнікаў гэтага веб-сайта канкрэтна. То бок не ведаю, я неяк так да гэтага ставлюсь. Давайте далей, бо у мяне, на жаль, не супер шмат часу засталось. Далей добрыя навіны. А гэта твои праблемы. Менш дыхаць будзеш сёння. Так. Ты што выбіраеш, дайвінг ці нас? Блин, як заўсёды. А ты каго больш любіш, маму ці мяне? Космас ці нас? Гэта добрыя навіны для аэрафобаў, для мяне прыватнасці. Таму што з'явіўся прататып удалатрывалага самалёта. Мне падаецца, ужо даўно дзесьці пра гэта размаўлялі, у сэнсе, як чалавецтва столькі ўсяго прыдумала, але не прыдумала ніякой сістэмы, которая ратуе самалёт, які падае. І таму, натуральна, так мала людзей Не придумала, Эмілія. Высокія кошты на квіткі. Усё ўжо даўно придумана. І аэрафобія. Гэта ўвогуле эвалюцыйны механізм. Такія ўжо высокія. Ну, ладно, я думаю, наадварот. Акурат вельмі нават даступная цяпер. Але пра праект называецца Rebirth. Гэта сістэма бяспекі на базе штучнага інтэлекту, каб прадухіліць няшчасныя выпадкі ў палёце. Першая сістэма аварыйнага выжывання, якая кантралюе вышыню, хуткасць, стан рухавікоў, кірунак, пажар, рэакцыю экіпажа, каб распазнаць непазбежную аварыю і аўтаматычна разгарнуць разумныя падушкі бяспекі вакол фюзеляжа. То бок, уявіце, самолёт падае, вось надзьмываюцца падушкі, я не ведаю, цікава, на малюнку в прынцыпе паказана, але складана ўявіць, што такое можа быць у рэчаіснасці. Гэтыя вялізныя падушкі, которые як бы ахутваюць самалёт, і як быццам бы хтосьці можа выжыць альбо большасць, альбо ўсе, не ведаю. Гэта натуральна так, як яно будзе выглядаць. Гэта з артыкула афіцыйнага відарыс. Я думала, гэта просто згенераваная картинка, которая... Ну, хутчэй за ўсё яна згенераваная, але яна ў арыгінале статці ёсць. Так, артыкула. Ага, цікава. Так, цікава. Карацей, гэта самалёт, вакол якога шмат розных падушкаў з розных бакоў. Але, канешне, там сістэма больш складаная і задзейнічае шмат іншага чаго. Тым не менш, карацей, я спадзяюся, што як-небудзь гэты праект рэалізуюць. Пакуль што ён, я так разумею, не пратэставаны, не адобраны і тым больш не выкарыстаны ў рэальных палётах, але стваральнікі спадзяюцца, што так будзе. Там яшчэ цікава было напісана, што ў сучасных самалётах там смертнасць пры падзенні пры аварыі амаль што 100%, а з гэтай сістэмай яна будзе менш, чым 100%. У вас з'явіцца шанец. Просто менш? Ну так, там наколькі там нават працэнты не паказаны, просто менш, у вас з'явіцца шанец. І натуральна гэта у тебе я просто уяўляю, там сказано, што штучны інтэлект на вышыні до 900 метраў можа дапамагчы капітану вырашыць, выкарыстоўваць гэтую сістэму ці не. У гэтай сістэме, акрамя падушак, ёсць яшчэ гэтыя нейкія там маторы, якія будуць, рухавікі такія. Так. Я думаю, то бок замест таго, каб падаць на жасцянкі, я буду падаць на тэнісным мячыку, так? Які просто ну тыпу. І я нават не ведаю, што для мяне больш страшна. Я галавой разумею, што страшаў больш. Але, гэта дзіўна. Гэта выглядае як нейкі жарт з нейкага фантастычнага юмарыстычнага фэнтэзі, я так скажу. Нібыта, вось калі б пілот выйшаў у гэты момант і прыгнуў з парашутам і сказаў да пабачэння, я падумаў, што гэта з аднаго сусвету. І потым Дзіма Нарышкін выйшаў, і пакуль мы падаем, паказваў стэндап які-небудзь смешны. Дзіма, з усёй павагай. Вось гэта нешта з аднаго сусвету.
Мы сёння абмяркоўвалі таксама вельмі нават фантастычныя навіны, таму... Ну так. Так. Ну, Гэта але- не такая ўжо. Тут больш цікава, што штучны інтэлект дапамагае пілоту прыняць рашэнне, выкарыстоўваць гэту Так. сістэму ці не. То бок самалёт падае, і як быццам бы ёсць яшчэ нейкія опцыі прымяняць гэту сістэму альбо не прымяняць. Ну, а Так, там... заўсёды вырашае чалавек, бо мы Ну, ўладары сусвету, правильно? Карсцёнку. Ну, дарэчы, гэтая навіна выглядае як фейк, але яна на Нью-Йорк пост, калі што, таму мы апрыорі ёй давяряем. Добра, поехали далей. Насамрэч, цікавая навіна. Значыцца, дзяржава і закон у нас рубрика. ЕС, які еўразвяз, хоча аслабіць абарону дадзеных, так, каб не адстаць у шыі гонцы. Еўракамісія плануе пакет паправак Digital Omnibus, які 19 лістапада афіцыйна прадставіць як спрашчэнне рэгулявання яны як спрашчэнне рэгулявання для бізнесу. Прапанаваныя змены закранаюць фундаментальныя прынцыпы таго самага GDPR, пра які, напэўна, все ведаюць. Не ведаюць, варта патлумачыць, што гэта, так, але гэта закон аб ахове персанальных дадзеных. У Еўразвязу. Значыцца, так, што яны хочуць? Дазвол апрацоўкі асаблівых катэгорый дадзеных, у тым ліку рэлігійных, палітычных поглядаў, этнічнасці, здароўя, для навучання і працы шыі мадэляў. Перагляд вызначэння персанальных дадзеных, калі псевданімізаваная інфармацыя можа выйсці з-пад поўнай абароны. А таксама паслабленне кантролю тых самых кукі, якія мы тут вядомыя з вами ў еўразвязе з гэтымі кукі дурацкімі, адсочванне на падставы не толькі згоды, але і іншых законных падстаў. Што думаеце, дарагія мае? Ці варта нам, як Еўропе, я зараз прывяду цытату, прагібацца пад изменчивый мир? Я не ведаю, просто я разумею, што мы ў дупе ў сэнсе там развіцця штучнага інтэлекта, навучання мадэляў і так далей, але ў той же самы час мне больш спакойна, бо я ведаю, што некія яшчэ частачкі адэкватнасці засталіся тут. Але ў той же самы час я разумею, што мы, напрыклад, я зараз у офісе кампаніі, якая ўжо там вялікай часткі сваёй працы залежная ад Амерыкі, ці в нашым выпадку ад Амерыкі і іх тэхналогій. Ці варта нам GDPR все ж таки памяншаць? Ну, наколькі я разумею, можа ў каментарах нас паправіць, хутчэй за ўсё паправіць, але наколькі я разумею, памятаю, GDPR, як і аналагічны, дарэчы, закон у США, там ёсць вельмі падобны закон, яны рабіліся акурат пасля таго, калі Facebook паўплываў на выбары прэзідэнцкія, каб такое не адбылося. Ну, нібыта паўплываў, там зразумела, Facebook звездзеўся ў судзе, але калі мы побачылі, што можна праз персанальныя дадзеныя праз рэкламу і не толькі рэкламу можна людзям уплываць на іх выбар, то у Еўропе хуценька зрабілі GDPR. Магчыма, я памыляюся, але чамусьці я гэта звязваў. І з гэтага пункту гледжання падаецца, што мы ідзем на вялікія рызыкі. Таму што кіраваць чалавечым меркаваннем пра штучны інтэлект яшчэ прасцей, чым праз рэкламу, як гэта рабілі раней. І магчыма, еўразвяз гэта робіць праз тое, што гэтыя дадзеныя патрэбныя там Містралю і іншым кампаніям у Еўропе, якія робяць мадэлі, таму што ім проста дадзеных не хапае, каб рабіць сервіс для еўрапейцаў. І з іншага боку яны вось камітуюцца на тое, што ў нас будзе магчымасць таго, што што нашымі дадзенымі будуць карыстацца ў мэтах там прадаць нам штосьці і добра, калі толькі прадаць. З іншага боку, у Еўропе шмат больш зарэгуляваны кампаніі, які робяць мадэлі, можа іх проста не атрымаецца выкарыстоўваць гэтыя дадзеныя такім чынам, каб злачынна ўплываць на нашы выбары. Але ўсё гэта я як карыстальнік незадаволены, канешне. Мне GDPR, хоць ён не падабаўся, ён такі дзіўны закон, але ён мяне забяспечыў нейкай упэўненасцю, што мае дадзеныя не будуць выкарыстаны, каб паўплываць на маё меркаванне. Ну, вось цікава. Так, бо мы па факце, вось там нават ёсць каментар, так, што, значыцца, ініцыятыва выклікала вострую дыскусію, так, крытыкі, у тым ліку сааўтар GDPR Ян Філіп Альбрехт і актывіст Макс Шэмс называюць ударам па асновах абароны правоў чалавека. Яны ведаюць, што там, глядзі, у нас нават пазначана, што нават Германія прогаласавала, нібыта.
прагаласуе ў будучыні. Пры тым, што Германія адна з першых краін, якая, дзе жыхары за сваю бяспеку прыватных дадзеных трымаюцца. Так. Мне падаецца, што яны проста пад соусам таго, што такім чынам шыі прадвінуць, намагаюцца вось правесці закон, каб уплываць на наша меркаванне. Таму што людзям ужо шыі патрэбен, ім усе на вушы накапалі, што ваша Еўропе шыі вам недаступны нармалёвы. І людзі такія, ну ладно, фіг з ёй прыватнасцю, увесь мір, свет карыстаецца штучным інтэлектам, давайте дзеля штучнага інтэлекту панізім. Магчыма, яны проста карыстаюцца гэтым. У сэнсе тыя дзяржавы, якія хочуць увесці гэтае паслабленне. Можа быць такое. Ну, я толькі песімістычны бачу. Ну так, не, я разумею. Мне будзе цікава паглядзець на нейкія, пачытаць нешта ў Нідерландах, што якая, як это апінія публічна, як меркаванне, публічнае меркаванне, так. Добра, давайте далей. Эмілія, што там у нашай роднай сінявокай? Пра МТС. У каго быў МТС? Ці ў ўсіх вэлком быў? Мне быў. Мне вэлком быў. У маці МТС быў. У меня вэлком. І ты званіў так дорага з МТС на вэлком? Ну, жесть просто. Ці ты бомжей скидывал? А, я? Вы ў мяне пытаеце? Так, ты ж званіў. У твоей мамы вэлком, а у тебе МТС. Я ты чалавек, які ўвогуле вельмі рэдка тэлефануе камусьці. Таму мне было нармалёва. У меня там быў тарыфны план з безлімітам амаль што інтэрнэтам, мне было А я памятаю, што калі мы прыехалі ў Польшчу, я, напэўна, гады 3 не магла запомніць свой польскі нумар. Я памятала свой беларускі нумар. Яго ўжо забралі у нейкі вечар, не памятаю, напэўна, праз год, можа быць, трошку менш, больш, як мы перабраліся ў Польшчу. Мне ўсе сябры пачалі пісаць у цябе штосьці з тэлеграмам, таму што там ж быў нек мой нумар падвязаны стары доўгі час. Альбо з вайберам, карацей, я не памятаю з нейкай з чымсьці з гэтага, таму што там з'явілася карцінка такога непрыстойнага характару, а гэта ўжо не мне нумар належаў, і мне сябры такія ўсе пішуць, як бы Эмілія хутчэй скрыншоты скідваюць, я так, ну, гэта ўвогуле як бы не маё. Вось, і я на жаль, я доўгі час не магла запомніць польскі нумар, і мне я так для сябе вырашыла, што гэта проста нейкі такі маленькі ўнутраны супраціў, што як бы трэба, я яшчэ там нейкая частачка мяне так сумуе па-беларусі. Сябр пытае, можа скінуць свой стары нумар тэлефона? Так, сябру. У цябе больш няма ніякіх гукаў уключаць, акрамя гэтых? Там хтосьці рагоча, штосьці так. Ладно, наступным разам штосьці придумаем. Але да навіны. Значыцца, МТС падзяліўся першай статыстыкай па Помог AI. Вельмі дзіўная, дарэчы, назва, я не ведаю, чаму столькі прыгожых слоў. Я табе далей распавяду, я там цэлае даследаванне правёў па гэтым артыкулу, ты распавядай. Добра. Так, першая статыстыка адносна сталых карыстальнікаў гэтага сервісу. То бок, сервіс, які працуе, напэўна, так, як ChatGPT, можна туды звяртацца і з чымсьці тэкставым, і карцінкі таксама генеруе. І вось ужо ёсць больш за 1000 сталых карыстальнікаў. Але ж гэта вельмі мала. Але падаецца як дасягненне. Ці гэта не мала? Ну, глядзі, па 4 рублі ў месяц, то нормально. 4000 рублей ў месяц. Кошт 4 рублі на месяц, але ёсць і штосьці ёсць бясплатнае. Бясплатны сутачны тэст на сайце. Ну, ладно, так сабе, не вельмі шчодра. Больш за колькі? Каля 80% ўсіх зваротаў тэкставыя. Паводле абязлічаных дадзеных 55% аўдыторыі гэта жанчыны, сярэдні ўзрост 44 гады, каля 40% карыстальнікаў з Менскай і Менскай вобласці, а таксама ў топ-3 рэгіёнаў брэсцкі і гродзенскі. Так, усё. Што значыць сталыя карыстальнікі? Это тыпу тыя, хто пастаянна карыстаецца, так? Ну так, напэўна, тыпу больш за месяц. Не раз зайшоў. Маўляў, не аднойчы зайшоў. Просто 1000 гэта, ну, не ведаю, ну гэта неяк зусім мала для ўсёй Беларусі. Нібыта яны просто некую выбарку, ведаеце, узялі тэставую і па ёй дадзеныя нам далі.
З іншага боку, я радуюся, што там толькі 1000 чалавек. Зараз я буду вам распавядаць, чаму мне трэба карыстацца гэтым сервісам. І гэта не пра тое, што мы там у Польшчы, і гэта пра беларускі сервіс. Не, вы просто паслухайце і самі ўсё зразумееце. Я ўжо ў Аблінамалі, я ўжо хацеў званіць туды. У Беларусі просто шмат заблакаваных сервісаў. Напрыклад, ChatGPT у Беларусі недаступны. І што рабіць? Там, мала варыянтаў. Сябра прасіць табе набыць аккаунт гэты, ці можа праз якіх-небудзь шэрых ботаў, што я не раю. Я думаю, можа тут гэта будзе даступна. І прыватнасці яны пішуць у сябе на старонцы, што ў іх даступныя самыя апошнія тэхналогіі. Гэта DeepSeek, ChatGPT, Сбер, GigaChat. І калі яны ў адзін рад ставяць 3 сеткі, якія цалкам з розных сусветаў, я разумею, што яны просто для галочкі гэта напісалі, хутчэй за ўсё іх там круціцца. Як вы думаеце, што? Сбер, GigaChat. Сбер, GigaChat. І тут адказ на пытанне Эмілі, што за дзіўная назва. Эмілечка, ты просто ўжо даўным-даўно не чытала нічога па-расейску, я табе скажу, што гэта расейскае слово, і гучыць яно як «памагай». Я думаю, што гэта такое знаёмае нібыта, але не ведаю. А ведаеш, чаму яно так гучыць? Таму што стваральнік гэтага сервісу гэта расійская кампанія. У іх у пагадненні аб прыватнасці напісана, што гэта расійская ООО, як гэта арганізацыя за карацей, вы разумееце. З абмежаванай адказнасцю. З абмежаванай адказнасцю, Viamobi. І яна з'яўляецца аператарам гэтага сервісу. То бок значыцца, што ўсе вашыя чаты, ўсе вашыя паведамленні, якія вы туды адпраўляеце, яны знаходзяцца фізычна ў Расіі, на расійскіх хостынгу, на расійскіх серверах, і ў Расіі ж апрацоўваюцца. І праз гэта некаторыя цікавыя моманты. Там, калі вы прайвасе пачытаеце о прыватных дадзеных узгаднення, вы пабачыце шмат спрэчных момантаў. Па-першае, паколькі дадзеныя храняцца, захоўваюцца ў Расіі, а прадукт беларускі, то пад заканадаўчую адказнасць вы трапляеце хутчэй за ўсё і там, калі штосьці камусьці не спадабаецца. Па-другое, канешне ж, гэты сервіс выдае свае дадзеныя ўсім органам, якім толькі можна, ад судоў скончваючы усімі паліцыямі, міліцыямі, гэта ў іх прям прапісана. Па патрабаванні. То бок гэта нічога такога новага OpenAI то таксама аддае, але дядька міліцыянер з OpenAI вам Беларусі наўрад ці штосьці зробіць, наадварот, вы разумееце. Па-трэцяе, там ёсць шырокі і вельмі незразумелы спіс дадзеных, якія могуць быць публічна дасягальнымі. Яны пішуць у сваім пагадненні, што ёсць дадзеныя, якія захоўваюцца, якія даступныя на сайце, і гэтыя дадзеныя могуць быць даступны ўсім. Спіс дадзеных няма гэтага спісу. То бок яны кажуць, вось што на сайце ёсць, то можа быць даступна. Прабачце, калі вы сайт абнавіце, і там мае чаты ў гэтым сайце будуце публікаваць, яны таксама будуць усім даступны, напэўна. Па-чацвёртае, тэрмін захоўвання дадзеных 10 гадоў ўсё там храніцца. Па-пятае, вся аналітыка расійская, Яндекс Метрыка робіць усю аналітыку вашых дадзеных, то бок вы яшчэ і Яндексу аддаеце свае дадзеныя, і Яндекс будзе вам прапаноўваць нейкія тавары. І самае, што мне яшчэ не спадабалася, яны могуць змяняць правілы прыватнасці, усе правілы, нічога вам не кажучы. Гэта прям так і прапісана, што мы можам змяняць гэтыя правілы, калі ласачка самастойна адсочваеце, што ў нас тут змянілася. То бок літаральна заўтра яны могуць напісаць там все, што заўгодна. Я не ведаю, слова такое-то забароненае, за яго вы будете плаціць штраф. Наўрад ці так будзе, але мы ведаем, што розныя рэчы здараюцца. Таму я б сказаў, што з пункту гледжання прыватнасці дадзеных гэта цалкам дзірка, калі вы нават і карыстаецесь гэтым сервісам, то я вам раю сачыць за тым, як вы ім карыстаецесь. Гэта павінна быць абавязкова ананімныя браўзеры ці ананімныя ўкладкі ў браўзерах. Абавязкова там нельга сваю інфармацыю публікаваць, бо яна проста можа стаць калісьці публічнай. Проста публічнай, усім даступнай. І гэта расійская кампанія, якая робіць свой сервіс, і там не будзе чату GPT пад капотам. Гэта немагчыма. Расійская кампанія не можа працаваць з кампаніяй OpenAI. Таму там Сбер, GigaChat, хутчэй за ўсё, можа дзесьці яшчэ кітайскай сеткі. То бок нам ужо прямо на старонцы гэтага сервіса хлусню ў вочы лупяць, што там чат GPT. Кампанія МТС. Дзякую вам, кампанія МТС. А яшчэ мы ведаем пра расійскіх робатаў таксама. Я просто не магла не думаць, калі ты весь час сказаў пра расійская кампанія, там расійская, я такая успамінаю гэтую прэзентацыю. Я думаю, можам... Канешне, а што там расказваць? Падцягнуць... мы вырашылі ўключыць гэту навіну проста, каб пасмяяцца, але яно вельмі добра пасуе да папярэдняй.
пра прэзентацыю расійскага робота. Я думаю, многія ўжо бачылі, таму што проста паўсюль гэтыя ролікі, як робот выходзіць, робіць 2 крокі і падае, прычым проста падае як п'яны, і я бачыла, якая музыка накладваецца. Чытаць каментары гэта проста асобнае мастацтва, карацей, вельмі павесяліла. Гэта першы робот-гуманоід айдол расійскі, які вось так прэзентаваўся весела. Прытым, што ў яго 19 сервапрывадаў. Гэта правільнае слово? Правільна. Гэта моторы. Добра. Моторы. Карацей, шмат усяго, 7 мікрафонаў для 3D-гуку, старыя камеры для навігацыі і шмат усяго. Ён каштуе вельмі дорага, паводле ацэнак ад 100 до 300 мільёнаў рублёў. Это 1 мільён доляраў мінімум. Так. Не. Ну што, на 100 дзелім, прыкладна. На 100? Ну там можа ўжо крыху менш, напэўна. Я не шар. Ладно, няхай колькі б яно не каштавала, так. Дорага ў любым выпадку даражэй, чым усё, што ёсць на рынку. Усё, нават Boston Dynamics-овскія роботы, якія самыя дарагія лічыліся і самыя дасканалыя ў свой час, яны каштуюць менш. Так. Але ёсць прастора для жарту і гумару. Есть прастора яшчэ для пытання, а што з назвай? Вось! Чаму там не Гойда, напрыклад? Ну, мне падаецца, гэта выдатная была. Чаму не Алёша? Не трэба. Да, ладно, окей. Я не ведаю. Электронік. Ну, ці Заяц. Таксама Заяц, Волк, вось гэтая вось. Волк. Не, ну гэта, канешне, сорам цалкам, просто сорам. Як яны, паглядзіце гэтае відэа, як яны потым шторкай гэта закрывалі, гэтага роботу. Гэта вось распіл. Тое, як яно ёсць. Цалкам поўны распіл, нам яго паказалі. Мне цікава, як там далей гэтая гісторыя з гэтым роботам адбывалася. Ну, большага крынжа прыдумаць складаней было. Ось проста. Нават у Маска на прэзентацыю Оптымуса першага іх робота, калі выйшаў чалавек у касцюме робота, гэта не так крынжова выглядала, як вось гэта. Ну, так, Лёш, а що там у нас далей? Я вось гляжу сцэнар. Давайте так, давайте. Максімальна непрыстойныя нейкія вось... Я там малюнка... Малюнкі непрыстойныя. Што адбываецца? Можа, у расійска-моўным асяроддзі, не толькі расійску, давайте так, у пост-СНДшнай прасторы больш за ўсё набраў рэакцыі айдол. Так. Але ў свеце больш за ўсё хайпіў робот пад назвай X1 ад нарвежскай кампаніі, Neo, робот Neo ад кампаніі X1, гэта знакамітая кампанія, нарвежская кампанія. Так? Так. Я нешта, напэўна, паблытаў. One X кампанія. Яны выпусцілі робота Neo, якога збіраюцца ў наступным годзе ўжо прадаваць за $20,000 ці $500 у месяц па падпісцы. Пра тое, пра што мы ўжо насамрэч казалі. І гэты робот, ён накіраваны на пэўныя рэчы. Гэта робот-дапаможнік па хатніх справах. Ён можа і папраць вашу бялізну, і, я не ведаю, запусціць пасудамойку, і памыць нават пасуду самастойна. Ну, толькі давайце дадаваць тэарэтычна можа. Чаму тэарэтычна? Ну, бо ты бачыў нейкія відосы, як ён загружае пасудамойку? Там нічога, карацей, на прэзентацыі нам показалі шмат розных відосаў. Так, ён загружае пасудамойку, ну, нармальна ён загружаў яе. Ну так, марудна вельмі. Але яшчэ трэба сказаць, што амаль што ўсе функцыі, якія нам паказалі, яны працуюць праз аператара. Праз гэта больш за ўсё хэйту кампанія атрымала, што это за такі робот, за які мы па факце плоцім нейкаму, я не ведаю, там, пакістанцу, які будзе сядзець і кіраваць гэтым робатам. Тут нічога дрэннага няма. Кампанія Tesla таксама свае аўтапілоты вельмі доўга і да сіх падключае да аператара ў нейкіх спрэчных сітуацыях, аператар дапамагае. То бок кампанія One X такім чынам збірае дадзеныя, каб навучыць роботаў рабіць дзені самастойна. Ось. Але па факце мы будзем наступным годзе мець робота за $500 на месяц, які будзе, ну вось, праз нейкага чалавека выдалена рабіць нейкую хатнюю справу. Пакуль што не верыцца, што яго насамрэч выпусцяць у наступным годзе, бо ён ўсё ж такі тэхналагічна яшчэ крышачку складаны і там ёсць свае асаблівасці. Але цалкам верагодна. Вось, такі робот. І там шмат жартаў было ў інтэрнэце, у асноўным, канешне,
сексуальнага кшталту, як гэты робот там з вашай жонкай ці мужам спіць, пакуль вы на працы. Ось, і там працяг кажа, што гэта не робот уже спіць, а гэта вось гэты самы чалавек з інданезійскага паўвострава спіць з вашым чалавекам-партнёрам. Ну, крінжовенька. Але просто параўноўваем. За $20,000 нам даюць вельмі нармальнога робота, які як мінімум хадзіць добра можа. Ось. І за $1 мільён нам даюць айдола. Це Барбазлоу. Ага. І яшчэ хуценька пра апошняга робота хочу распавесці. Там цалкам фантастыка. Кітайская кампанія Xpeng, знакамітая кампанія ў Кітаі, яна вырабляе маніпулятары прамысловыя, даволі якасныя. І яшчэ яны, наколькі я памятаю, аўтамабілі. Машыны яны робяць, так? Так. На дорогах ёсць, так. Вось. І яны выкацілі свайго антрапаморфнага робота, называецца Iron. Яны паказалі яго толькі на прэзентацыі, і ён выглядае натуральна, як тыя самыя роботы з кіна «Я робот», з Westworld'а. Яны просто натуральнага памеру, вельмі прыгожа збудаваныя фізычна. Там два полы ёсць, жаночы і мужчынскі. Ты адразу бачыш, што вось гэта мужчына-робот, гэта жанчына. І, я ўпершыню адчуў такую uncanny valley, тыпу крышачку страшна глядзець на гэтых роботаў, але не праз тое, што яны неяк цябе адтаргаюць, але праз тое, што яны вабяць. Мінімальна ўжо прывабліваюць. Яны падобныя да людзей. У іх няма яшчэ твару, і яны фізычна падобныя для мужчыны і жанчыны. І вось я вам просто раю паглядзець. Кажуць, што ў наступным годзе ўжо у канцы года гэтых роботаў пусцяць у вытворчасць. Яны таксама могуць рабіць усё, што заўгодна. Гэта антрапаморфныя роботы, але там больш ходзіць не паразуменняў, таму што няма яшчэ ні аднаго відоса, дзе з гэтага робота цалкам знялі адзежу, каб пабачыць, што гэта насамрэч робот. Бо вы пабачыце, там натуральна можна было б засунуць у гэта адзенне чалавека. І там ёсць некалькі відосаў, дзе крышачку прыадкрываюць гэта адзенне, паказваюць, як іх робяць, але пакуль што падаецца, што можа быць гэта людзі ў касцюмах. Але гэта натуральна ўзровень Westworld'у. І прычым гэта першы раз, калі нам паказваюць роботаў двух палоў. Таксама вельмі дзіўна. То бок тут разлік на менталачку чалавечую, што мужчыны будуць заказваць аднаго полу роботаў, а жанчыны іншага. І гэта дзіўна выглядае. Вось. Не факт. У большасці. Гэта ж Кітай, там же традыцыйны строй, традыцыйная гэта ўся культура. Ты што? Можа ты сабе бро хочаш? Ты што, не хочаш сабе бро? Можа і так. Зразумеў. Може, табе стала сумна аднаму страляць з лука ці катацца на ровары? Напрыклад. Але я ўжо чакаю DIY версіі гэтых роботаў, ведаеце. DIY, калі што, гэта do it yourself. Так. Дзякую вам, даражэнькі. Вельмі рады быў вас бачыць. І спадзяюся, наступны раз. Табе дзякуй. Наступны раз ужо хутка. І класна правесці вечар. Так, дзякуй. Скінам кружок там пад вадой. Пад вадой, добра. Бурбал. Всё. Чао. Давай. Такой. Ось Евген хитрик які. Хитрик. Заваліў на самым балючым, на памылках. Все, давай, накидывай Эміля. Ён або спадзяваўся, што ў яго іх няма, ён усё ведае. Альбо наадварот, што ён зрабіў сёння найбольшую колькасць памылак. Добра, тады хуценька прабяжым. На траўцы, не памятаю, як было сказана, але пазначыла сабе гэтае на траўцы, дыхаць глыбока. Можа быць. Дыхаць глыбока, няма чым. Гэта калі што не адзін сказ. Вада трапіла, хіба было вада попала. Прагн гучала, напэўна, мелася на ўвазе спакусаў. Прагн. Так, это ж увогуле антонімы атрымліваецца, так? Прагна і спакуса. Прыкладна антонімы. Ці не, чакай. Я ж не ведаю просто рускай мовы. Не, я ж не пра рускую. У беларускай жа ёсць слова прагна. Прагнуць палётам, напрыклад. Ты у гэтым сэнсе. Так. Добра. Гэта я казаў гэтае слово, але я думаў, што прагну можна выкарыстоўваць як спакусу. Не ведаю. Але слова, напрыклад, прагны ёсць, прагнуць чагосьці, так. Таму я больш пра спакусу падумала.
прагнуць чагосьці гэта нібыта жадаць у добрым сэнсе, а спакусы гэта калі ты вось прям забароненае нешта хочаш атрымаць. Ну, Ці не? Напішыце ў каментарах. Можа быть, не абавязкова. Так, напішыце ў каментарах, што для вас спакуса. Заброшаны, закінуты. Гучал у нас лепей чацвёртай, правільна, лепей за чацвёртую. Па майму меркаванню зноў было хіба найлепш, на маю думку. Альбо пачытаць нам у каментарах таксама пісалі розныя варыянты. Падобны на, можна сказаць, а можна сказаць яшчэ лепш падобны да кагосьці альбо да чагосьці. Цікава, сёння прагучала у нас слова чувак. Я, дарэчы, спытала у чата GPT, як бы ён пераклаў, проста, канешне, з цікаўнасці. Дык вось, чат GPT прапанаваў дзяўбак, дзяцюра. Мне падаецца цікавыя варыянты, але хіба прыдуманы ім. Можна перакласці, як прынамсі дзесьці сустракаецца хватан або хватанне, яшчэ фацэт, можа быць, у залежнасці ад кантэксту, канешне. Класны чувак, хвацкі. Хвацкі. Чувак яшчэ можа быць як дзядзька альбо... Заліхвацкі і хвацкі. Гэта пра адно і тое ж? Не ведаю. Цікава. Можа быць. Можа быць у рознай ступені просто. Потым спраўдзім. І дзядзька, дзяцюк, але ну, гэта ўжо так, калі шукаць якія-небудзь словы, каб замяніць. Абвучаюцца, лепш навучаюцца па сусвету, па сусвеце, пінаць, штурхаць, мы не хочам, хіба было не хацім, вісок, скронь, пішучы на польскай. Так. О, крутое слово. Ніколі не чуў. Але ты чуў яго, напэўна, ведаеш? Не. Ну, ты калі што таксама шмат тэхнічных тэрмінаў кажаш, которых я не ведаю. Так што... Ну, як мы сёння даведаліся, можа, таму што іх проста не існуе ў беларускай мове. Так, пішучы на польскай мове. У тым значэнні, што ты хацеў сказаць, калі я пішу на польскай мове, можна сказаць, пішучы на польскай мове. Гэта не было ў выпуску. Добра, тады падкады гэта... Ну ладно. Мне падаецца... Учы, заўсёды ў кожным выпуску трэба, мне падаецца, нагадваць, таму што заўсёды памылкі. Прынамсі у мяне. Але мы ўжо хутка прыйдзем да беспамылковага. Выпадак, націск на «ы». Далей грошы. Грошы, грошай, грашам, грашамі, грашыма, грашах. Грошамі нема, так, такой формы? Не, у нас яшчэ было з «эй», по-моему, грашэй, там грашоў, мы вельмі шмат розных варыяцый мелі. І яшчэ рад, можа быць, у слоўніках ёсць слова рад, а можа быць і шэраг таксама прыгожа. Як яшчэ раз не пачуў? Рад і... Шэраг? Шэраг. У сэнсе, окей, у сэнсе. Рады і шэрагі. Так. Добра. Добра, з гэтым разабраліся. Цяпер давайте пераходзіць... І калі ласка, канешне, так, пісаць у каментарах яшчэ... Пераходзіць да напісання ў каментарах. Абавязкова зараз націсніце падабайку, канешне. Потым націсніце на паузу і напішыце нам у каментарах усё, што вы пра нас думаеце. Так, і памылачкі. Вершы. Давай. Гэтым разам будуць трошачку карацейшыя, чым былі мінулым. Першы. Я шкадую ўсё ж такі сябе, і мне сорамна сэрца ганіць, але ж праўду кажу цяпер, я не веру, што ёсць каханне. Другі. Няўцямна мне, чаму як наўздагон жыццё маё ляціць, як пыл у доме. Стаю адзін, нібы забыты звон, і п'ю свае развагі ў ноч нагбом. Гэта быў другі. Што, Лёш, якія думкі? Ніякіх, просто нуль по фазе, ніякіх думак я... Ну, ладно, я б сказал... Слухай, я не хочу нічога казаць, бо мне цяпер сорамна, бо я баюся пакрыўдзіць чалавека, калі не адгадаю. Не, калі што, усе мае сябры
я просто гэтым разам вымушана ім была паказаць, каб я не хацела, каб было зноў відавочна і лёгка. Я паказала сваім сябрам і тое, і другое, і толькі адзін з іх, так, адзін ужо там напрыканцы, самы апошні здагадаўся і зразумеў, дзе чалавек, а дзе штучны інтэлект, а ўсе не ўгадалі. Ну, слухай, давай, я так Што я скажу, не што хвалююся. для мяне было вельмі падобна, у сэнсе складана адрозніць, і я тады просто у паветра тыкну пальцам і скажу, што хай гэта будзе другі верш, гэта штучны інтэлект. Ось. А наступным разам пабачым. Можа, яшчэ праз тое, што я крышачку дрэнна чуў, бо у мяне зараз з інтэрнетам праблема, потым пераслухаю, штосьці ў каментарах таксама напішу. Добра. Прынята. Карацей, таксама пішыце, калі ласка. Заўсёды цікава пачытаць. Добра. Дзякуй табе, Эмілія, дзякуй Яўгену, які пайшоў ныряць, спадзяемся, ён вернецца за нас жывы. Спадзяемся, ён выплыве. Дзякуй вам, Абавязкова, даражэнькія конечно. слухачы, за тое, што паслухалі і паглядзелі гэты выпуск падкасту «Каласы пад сярпом» штучнага інтэлекту. Стаўце вашыя падабайкі, дзяліцеся гэтым выпускам з сябрамі, сяброўкамі, бацькамі, я не ведаю, з кім яшчэ, суседзямі. Всё, хопіць. З усімі, карацей, ну. Пашырайце наш падкаст, бо для нас гэта вельмі прыемна, і гэта дапамагае нашаму падкасту расці і дае нам больш натхнення яго ствараць для вас. Для вас сёння былі Яўген, Эмілія, Алексей. На гэтым сёння скончым, так? Всім Так, дзякуй побачення. і да сустрэчы. Іху. Акуль.